Вітаю всіх. Зараз будемо починати. Я, може, тільки одійду собі водички возьму. Гук єсть? Єсть у нас гук. Вітаю всіх. Я, по сутності, не було 2 дні стримов. Я трошки, можна сказати, прихворів, не прихворів. Зовсім збив собі розклад. Зараз покриху у себе приходжу. Вітаю, проба, вітаночки. Зараз одійду, водички возьму, а то сушить мене. Зараз вернуся. Я тут. Вітаю, магічик. Як здоров'ячка? Я не то, як прихворів, а якби не зовсім правильно. Вітаю, Регана. Корочей, справа яка? По сутності, просто за нейких дивних надвор'я мені вибило сон вельми моцно. Ну, типу, я поспав усього 4 години у понеділок, а у мене розклад такий, що, якби, гэта збиваю усё нахрен. Ну, типу, я не мог довыспацца у панядзелак. Мне патрэбна было яшчэ з раніцы у аўторак паспаць, ну, довыспацца, каб прыйсці ў сябе. Ну, то бок я просто зразумеў, што не, мне патрэбна прям нормально так гадзінак 11 спаць далей, каб прыйсці ў сябе просто, каб можна было хоць неяк вярнуцца ў расклад. Ну і у выніку вось як бы сёння спрабую вярнуцца да зноў свой расклад і далей стрыміць, бо інакш гэта просто жесть. Вось, давайте-ка пакраху пра Slay the Spire. Вось, гэта беларускі пераклад, мод. Я яго ўжо тыркаў, і ён, у прынцыпе, я знайшоў толькі, можа, одну памылку прям. Ну, нават не вельмі сур'ёзную, вельмі мінорную памылку. Вось, пад дождж добра спіцца. А ў мяне вось якраз такі, у мяне праблема была ў тым, што ўсю нядзелю было нейкае шалёнае надвор'е, і дождж то пачынаўся, то скончваўся. А ў мяне я чулівы да дажджу, у сэнсе таго, што мне пад дождж добра спіцца, але у мяне, ну, гэта самае, турбуе, ну, мяне турбуе заўсёды, вось перад дажджом мне накапліваецца такі як ціск, вось, я яго адчуваю. І потым, калі дождж пачынаецца, раптоўна, ну, расслабляе мне, прыбівае вельмі моцна. Вось, і так кожны раз. А ўсю нядзелю, карацей, паўгадзінкі ідзе дождж, ну, тыпу, то бок сонца свеціць паўгадзінкі, усё нармальна, ціск набіраецца, потым пачынаецца дождж раптоўна, як лівень такі, потым ён спыняецца праз 30 хвілінак, потым зноў по 30 хвілінак няма дажджу і зноў пачынаецца. І, карацей, такі цыкл працягваецца. Увогуле вельмі рэдкая рэч. Я ў выніку уначы, я абудзіўся, вось заснуў я 12, я вельмі рэдка абуджаюся, я вельмі крэпка сплю. Вось, а тут я, атрымліваецца, а 4 раніцы я просто абудзіўся. Дождж пачаўся, перад тым як пачаўся дождж, але калі пачаўся дождж, мяне пачало прыбіваць, толькі я не заснуў у выніку. Вось, і гэты цыкл яшчэ адзін раз паўтарыўся ўначы. А мне, карацей, неяк, ну, ўжо выбіла абсалютна сон, і, ну, я ляжаў, спрабуючы заснуць, можа, 3-4 гадзінкі, але я не спаў, ну, у выніку. У выніку я стаміўся, я ў выніку увесь дзень быў шалёны, мне было вельмі складана, і проста немагчыма было не пастрыміць працаваць было складана. Я ў выніку зрабіў сабе, я працаваць пачаў раней, зрабіў перапынак дзесьці ў сярэдзіне дня на пару гадзін паспаць. Вось, потым працягнуў працу, і увечары ўсё яшчэ быў шалёны, мне патрэбна было адсыпацца, таму ў выніку як бы 2 дні вылецела просто нафіг. Ну, як бы да раніцы аўторка, калі я там позна прачнуўся просто.
Ее трошки калі ў розных месцах адна рэч па-рознаму можа называцца. Мод сіла, спектральны, прывідны. Окей, я гэтага не заўважыў. Гэта вельмі важна ў такіх гульнях быць вельмі дакладным наконт правілаў. Я спадзяюся, нідзе, вось, ну, я разумею, так, мод сіла, спектральны, прывідны. Варта пісаць на Nexus Mods альбо напрямую ў Tutor Locker, каб выправілі. Я знайшоў одну памылку. Ну, то бок там памылка такая. Там просто слово пропущено. Я адразу на бактрекер закінуў у Nexus Mods. Вось. Але ёсць мне ёсць у Ironklada, ён броняносец тут. У мяне ёсць, я думаю, што можа быць праблема. Просто у яго ёсць, напрыклад, некаторыя карткі і залежыць ад таго, якія у вас іншыя карткі. Блин, я зараз не расказваю, так быццам бы вы ведаеце, што такое Slay the Spire. Давайте вернемся на пачатковы экран, і я вам хутенька патлумачу. Slay the Spire — гэта дэкбілдер, які, можна сказаць, ну, не ў адзінку, але адна з тых гулень, якая адрадзіла жанры дэкбілдераў і ўвогуле будаванне костусь, адшмурэльна, просто мне прям пераклад гэта костуся. Мы, дарэчы, можа быць, за некрамантку і пачнём. Першае, што зробім, каб костуся выклікаць. Дык вось, глядзіце, якая справа. Яна пра тое, каб забіць шпіль. Гэта літаральна гульня пра забойства шпіля, як бы гэта дзіўна не гучала. У першай частцы мы яго нават забіваем. Гэта другая частка. Па сутнасці, яна працягвае сусвет пасля падзей першай часткі, то бок прайшло доўгі час яшчэ вакол шпіля забітага, яшчэ шмат людзей сабралося. Ну, вось горад тут нават намаляваны, і як бы Костусь Костякоўскі. Не, ён просто Костусь. Ён просто гэта сам, там ёсць такая рука, ну, рука шкілета такая здаравенная. Вось. Якую выклікаем. Вітаю, Вячеславіч, вітаночки. 165 стрімаў стрик, віншую. Дык вось, і мы, па сутнасці, займаемся тым, што збіраем нашу дэку. Гэта роуглайт, у сэнсе таго, што мы, калі праходзім, мы атрымліваем сабе розныя паляпшэнні, адкрываем. Мы адкрываем сабе гісторыю і, ну, дадатковыя яшчэ штукі, якія, ну, паляпшаюць нашыя гэты самыя, паляпшаюць нашыя здольнасці на потым, як бы, ну, пакрыху, даюць нам больш варыятыўнасці ў праходжанні. Калі вы толькі пачынаеце, у вас, у прынцыпе, можна сабраць толькі ўсяго там на кожнага персанажа па 1-2 білды, і тое без шаленства нейкага. Але калі чым больш вы гуляеце, тым больш картак у вас адкрываецца, і тым больш у вас магчымасці зрабіць нешта прям незвычайнае. Гэта гульня яшчэ і мультиплеерная. Я вельмі раю яе ў мультиплееры, яна вельмі весёлая, і яе вельмі весела гуляць з сябрамі, якім весела гуляць у дэкбілдеры. Вось, але гэта вельмі зацягваючая яшчэ штука. Давайте реально за цямнарку і будзем выклікаць Костуся. Я пакуль лепш за ўсё атрымліваецца роботикам. Я скажу, у мяне гэта самае. У мяне няма нейкага прям персонажа, за якога мне атрымліваецца. Дзякуй вялікі. Я ўсё яшчэ не раскусіў да канца. У мяне гэтае захаванне, ну, на якое мы зараз будзем гуляць, гэтае захаванне, на жаль, на 0 скінула ўсё. Праблема ў тым, што калі я паставіў пераклад, гульня робіць 2 розных захавання, таму маё арыгінальнае захаванне, з якім я гуляў больш за ўсё, яно як бы, яно ёсць, але калі я гуляю з перакладам, то ў мяне асобнае захаванне для мадыфікацыі, то бок, ну, спецыяльна, каб, ну, гульня раздзяляе, як бы, вось ванільная версія, а вось версія з мадыфікацыямі. Вось, і ў выніку у мяне, па сутнасці, мой прагрэс, ён як бы на 0 адправіўся. Іншы яшчэ мод. Я не жадаю гэты мод усталёўваць, таму што ён сплаўляе разам захаванне. Рукамі, калі перакідваць, я ўжо перакінуў, але ж гэта чамусьці не дапамагло, я не ведаю чаму. Вось, можа быць, дарэчы, мне ёсць ідэя, можа быць. Ну, можа позна. Давайте я паспрабую одну штуку. Ёсць у мяне адна ідэйка. Просто я хацеў бы, конечно, гуляць са сваім захаваннем, просто я што клупаўся, у мяне ўсё не атрымлівалася. Зараз мне ў галаву новая ідэя прыйшла. Я зараз паспрабую. Так, залажу у захаванні гульні. Яны там ляжаць літаральна адзін каля аднаго ў розных тэчках, там нічога такога. Так, апдата, роумінг. Дзе яно? Slay the Spire.
Так, не тое. Вось Slay the Spire. Тим. Вось оно. Я, можа быць, зараз вось так, захаванні і реплеі адпраўлю ў мадыфікаваны профіль 2. Спрабую вось так. Зараз перазайдзем, можа быць, у мяне з'явіцца як другі профіль. Калі не, то не. Стрымналанд. Так, віншую. Не, ну гэта ўсё. І зараз я зрабіў яшчэ адну спробу, і ўсё, яно як атрымаецца. Я зараз закінуў у мадыфікаваны профіль нумар 2, закінуў сваё асноўнае захаванне, якое я больш за ўсё нагуляў. Так, вось яно зараз профіль 1, профіль 2, ён пусты паказвае. Што, як бы, ну, не тое. Ну, карацей, не працуе у мяне. Я не ведаю. Гэта, па сутнасці, ручное перанос захаванняў паміж двума версіямі. Але ёсць мод, які робіць агульнае захаванне на ўсё. Я не ведаю, ручны як бы працуе для людзей час ад часу, не заўсёды, ну, то бок нават у інтэрнэце. У мяне не спрацаваў. Ну, я колькі там я пасядзеў уже гадзінку, не спрацавала. Але мод я ставіць не жадаю, таму што я не жадаю, каб мне было одно захаванне на тую і другую версію, таму што мала лі. Ну, гэта самае, яно атрымліваецца, ён сплаўляе робіць адно месца, з якога бяруцца моды, ну, захаванне. А гэта значыць, што я буду ўплываць на захаванне, якое маё ванільнае, якраз такі не мадыфікаванае. І як бы мала лі штосьці дзесьці чагосьці паламае, у выніку мне паламаецца як бы два захавання. А я лепей ванільнае буду трымаць там, дзе я ведаю, што ванільнае забэкапіць старое захаванне. Ну, дарэчы, варыянт, просто тады як бы трошки губляецца сэнс. Я ведаю, што асноўнае захаванне будзе працаваць за ўсё. Ну, блин, я не ведаю. Я думаю, што я буду просто развіваць гэта на перакладзе і ўсё, і заб'ю просто на асноўнае. Вось. Добренька, глядзіце, у мяне там ёсць па 3-го ўзроўню на кожным персанажы, ну, акрамя вось рэгента. Рэгент у мяне чамусьці не пайшоў, я не ведаю, у мяне рэгент на высокіх складанасцях не ідзе, я не магу за яго нічога зрабіць нармальна. Вось, мне толькі на першай другой складанасці Ascension ёсць ён. Добренька, давайте кастуся сёння. Адзінае, што я, па-моему, за некрамантку нічога не пааткрываў, таму... Давайте бесколерная карта возьмем. Давайте ось так зробимо. Пры гэтым рэгент я пакрыху яго зразумеў, але ну тыпу у яго ёсць цікавыя білды, просто што я яго до конца не разабраў. Як гульня выглядае? У нас ёсць, мне трэба было паказаць мапу. Глядзіце, вось наша мапа, і у нас ёсць акты. Мы прасоўваемся, мы праходзім 3 акты. Гульня разбіта, кожнае ваше праходжанне разбіта на 3 акты. Вы пачынаеце з першага паверха, ну, акт, можна сказаць, паверх. Так, 3 паверхі вам патрэбна прайсці. Кожны паверх мае нейкую сваю тэматыку, свайго боса, і яны выбіраюцца рандомна ў залежнасці ад таго, колькі вы раскрылі контента ў гульні, таму што ён раскрываецца па кавалках. Вось. Мы абіраем наш шлях, яны таксама генеруюцца. Я абраў тут, але мы па сутнасці пройдзем нейкім. Мы абіраем сабе шлях нейкі пэўны. Я зараз ад балды малюю просто. Тут, дарэчы, што заўгодна можна маляваць. Мне вельмі падабаецца. Мультиплееры таксама можна маляваць, вельмі круто. Вось, мы праходзім у выніку да боса і забіваем боса. Вось гэта качало. Калі мы яго забіваем, мы пераходзім на наступны паверх. І так патрэбна зрабіць 3 паверхі. Гэта ўсё. Гэта і перамога. Адзінае, што нюансы ўзнікаюць, каб як дабрацца, як выжыць, мы збіраем рознае і змагаемся з рознымі ворагамі. Аснова нашага геймплея гэта вось гэтая калода, таля наша. І гэта ўсё, што ў нас ёсць. Мы пачынаем са стартавым наборам картак нейкіх, і з гэтымі карткамі мы пакарху дадаем новыя карткі, паляпшаем існуючыя ў нашу деку. Неважна, на якой складанасці вы пачынаеце заўсёды прыкладна, ну, акрамя там пэўнага Ascension, ён пачынае яшчэ выразаць карткі стартавыя, по-мойму. Не, я не дабраўся ў любом выпадку туды. Вось, і ў выніку вось оно наше. У нас ёсць 4 карткі удараў, якія наносяць пашкоджанне ворагу, ёсць 4 карткі абароны, якія дазваляюць нам заблакаваць пашкоджанне, і у нас ёсць 2 асобныя карткі для нашага персанажа, яшчэ целаахоўнік, ён выклікае костуся і паляпшае яго, і яшчэ спусціць з ланцуга, гэта кастусём ударыць па ворагу.
Вось нашай асобнай. Ну і я зараз узяў сабе бонус у пачатку, каб атрымаць сабе гудучую сякерку. Я буду гуляць даволі хутка. Ну, тыпу, не ўсё можна будзе нармальна сачыць. Ось, тому що просто ўжо, як бы, трохі нагулена нармальна. Яшчэ і ў першую частку нагулена нармальных гадзін, і ў другую, таму, в прынцыпе, файна. Не буду выклікаць, просто чысце пашкоджанне. Вось, Костусь, асобная штука призваная, ну, асобная, як бы, геймплейная хрень конкретна у гэтага персонажа. Я мог забіць, ну ладно. Костусь, што робіць у нас? Кожны ход у нас у гэтай рукі дадаецца па аднаму здароўя. Чым большую кожнае здароўе, яна працуе як наш шчыт жывы. То бок усё спачатку пашкоджанні ворага, фазы не патлумачым. Ёсць мой ход і ёсць ход ворага. Вось, напрыклад, я супраць кудлатага землямера, я магу карыстацца карткамі, каб атакаваць, і я нанесу пашкоджанне, напрыклад. Вось, і у мяне ёсць энергія. У мяне абмежаваная колькасць гэта самае. У мяне абмежаваная колькасць энергіі, якую магу скарыстаць. На кожнай картцы злева зверху напісана яе кошт. Ну, у мяне зараз усё па адной каштуе. Вось, таму я карыстаюся сваёй энергіяй, каб рабіць розныя дзеянні, пакуль не скончыцца энергія. Альбо пакуль я не вырашу, што гэта канец ходу і справа знізу там не націсну. Па сутнасці, гэта ўсё на маім ходзе. Усё залежыць астатняе ад таго, якія карткі і што на іх напісана. Вораг жа ходзіць пасля гэтага, і мне напісана, што ён будзе рабіць на сваім ходзе. Вораг нанясе 11 пашкоджання. І гэта 11 пашкоджання будзе нанесены спачатку ў шчыт, калі я скарыстаюся шчытом. Ось я наклаў шчыт, і мне 5 брані дало. То бок з этой 11 я заблокую 5. Рэшта, у выпадку з цямнаркай мы атрымліваем частку пашкоджання ў Кастуся, і калі у Кастуся скончваецца здароўе, рэшта ідзе ў нас. Ну, я нагадваю, што Кастуся адхілівае толькі адзін здароўе кожны ход. Вось, мы тут, у прынцыпе, скончваем, таму канец гэтай бойкі. Пасля кожнай бойкі мы атрымліваем пэўныя ўзнагароды, і мы паўтараем цыкл па сутнасці. Збіраем розныя рэліквіі, якія ўзмацняюць нас, даюць нам розныя нейкія здольнасці, змяняюць геймплей. За цямнарку можна сабраць вельмі розныя білды. Ну, некаторыя вельмі цікавыя, некаторыя не вельмі. Гэта не самы мой любімы персонаж. Мне, што ў першы, што другой, самы любімы гэта The Silent, цішыня. Я не ведаю, як... Не памятаю, дарэчы, як пераклалі. Вось, гэта мой самы любімы персонаж, я больш за ўсё за яе нагуляў, і ў першую, другую мне прям вельмі трапляе. Так, ацягванне ўвагі, вартаўніца магіл, 8 брані. Не ўпэўнены, што можна зараз, это, по-моему, першы раз, калі я гуляю на гэтым захаванні. Ціхан? Не, гэта яна, ну, тыпу, яна цішыня, яна літаральна, гэта жаночы персонаж. Тыпу, яна забойца такая з кінжаламі. Вось, мне вельмі падабаецца на спрытнасць такая. Яшчэ некрамант здрадзіў затрудніцай. Некрамант, ну гэта ж некрамантка, гэта ж яна. Ну, тыпу, гэта таксама жаночы персонаж. Больш за тое, гэта дзяўчынка, ну, тыпу, малая, хаця я вам уже спойлеры кідаю. Вось, тут ёсць сюжэт. Яшчэ некрамант здрадзіў затрудніцай. Окей, так, зразумеў. Гэта, як ён? Карацей, тут ёсць сюжэт. Кожны раз, калі вы праходзіце альбо выконваеце нейкія штукі, вам открываецца частка. Гуня ў раннім доступе. Сюжэт яшчэ не до конца дароблены, але ён пакраху раскрываецца, калі вы выконваеце пэўныя задачы ў сваіх забегах і можаце чытаць гісторыю сусвета. Яна больш як лор расказваецца. Чаму матывацыя, якая ў персонажаў, вы разумееце, чаму яны прыйшлі і як што адбывалася ў сусвеце. Пры гэтым падзея першай часткі, тое, што мы забілі шпіль у першай частцы, яно кананічнае, больш за тое, сэрца шпіля можна пабачыць на заднім фоне тут у апошнім пакоі, калі вы праходзіце 3 акты. Там, калі звярніце ўвагу, там ёсць такі чэл-архітэктар. Вось, у гэтай частцы замест сэрца шпіля тут ёсць архітэктар, і мы спрабуем забіць архітэктара. Вось, вельмі падабаюцца заглушкі. Заглушкі проста чмурэныя, я потым пакажу. Давайте паспрабуем білд душ, але я не ведаю, мне ні разу яшчэ не трапляла, я не ўпэўнены, што я магу нават сабраць білд душ. Тут ёсць такія карткі ўдалыя, якія пра тое, каб дабіраць карткі далей, гэта карткі душ. Я, можа быць, праз іх паспрабую. Пытальнічкі на мапе — гэта маленькія гісторыі, якія, па сутнасці, тэкставыя квесты, якіх вы абіраеце што-небудзь, ну, што вы робіце. Сапфіровае насенне. У леце не наступаеце на яркае вострае насенне. Пазнавальны колер адразу дае зразумець, што гэта не простае сапфіровае насенне. Хіба ж гэтыя дзіўныя зярняткі зніклі даўно. Легенды кажуць, што з'еўшы такое насенне, можна значна ўмацаваць сваю вынослівасць. Але што, калі замест гэтага пасадзіць яго і вырасціць? Пам-пам-пам-пам.
Першы раз дае энергію. Пам-пам-пам. Я не упэўнены. Один раз энергію даць, гэта, конечно, не блага, альбо паляпшэнне адной карты ў калодзе. Ну, паляпшаць у нас асабліва няма чаго. Давайте паглядзім, што на паляпшэнне. Гэта толькі... Так, энергію не будзе здымаць, гэта будзе 14. Гудучая сякера вельмі добрая штука. Я возьму вось гэта, аднаўленне здароўя, таму што я жадаю палепшыць сякеру. Сякера вельмі моцная картка. Нейтральная, абсолютно нічога не патрабуе, і 14 пашкоджання просто з нехалеры. А у некраманткі ёсць трохі праблемы з пашкоджаннямі. Я тут крыху адзін удар атрымаю ў сябе. Так. Зробім так. Нормально. На жаль, яна вельмі... Да, так, магільшчык узгадаў, я учора пабачыў, я так сам пасмяяўся. Каму цікава, крутіце склад на знішцы 90%. У польскім рэгіёне гэта літаральна яна каштуе нешта 7 злотых, калі вам цікава. Я ўпэўнены, вам цікава, абавязкова бярыце сабе. Гэта круто. Карыстайцеся. Так. Па-па-па-па-пам. Накладне слабасці. Давайте вось гэта ўсё ж таки. Яна, на жаль, у цямнаркі ёсць праблема невялічкая. Яна даволі занадта бяспечная. Месцамі складана, калі босы альбо ворагі разлічаны тое, каб вы забівалі іх мага хутчэй. Вельмі складана за яе хутка забіваць. Ну, тыпу, там, ну, ёсць білд адзін пра забойства хуткае, але гэта павінна пашчасціць. Вельмі там 2-3 карткі павінна пэўная выпасць, і вы павінны іх разыграць. Тады ўсё, што магчыма, забіваецца вельмі хутка. Вось, але, на жаль, у мяне такога не будзе. Так, ну, верагоднасць гэтага вельмі нізкая. Шапкалізм будзе прямо на стрыме, не халеры сабе. Ты, можа быць, яшчэ і гэтай казіначнікі пачнеш там яшчэ на стрыме круціць. Шапатлівая лагчына. Прабіраючыся праз лагчыну, поўную мёртвых дрэў, вы натрапляеце на одно адзінае, што выглядае нібы аголеная косць. На ягоных галінах, што выгінаюцца ўнутр нібы рэбры, вісяць гліняныя аздобы. Надзвычай жудаснае дрэва. Яно злавечна шапоча абмяняцца. Так, страціць 37 золата, атрымаць 2 выпадковыя зелі. Не жадаю. Два выпадковыя зелі. Страціць 10 здароўя, ператварыць выбраную карту. Давайте пералкворам вось так картку атакі. Яшчэ одна, блин, яшчэ больш абароны. Мы будзем вельмі абароненыя, але, ну, такое. Непакору гэтую патрэбна адыгрываць абавязкова. Навошта я броню? Ну ладно, неважно. Я броні вельмі шмат настыкаваў на гэтым ходзе, хаця гэта было зусім не абавязкова. Так, сякеру дакладна адыграем. Гэта дакладна адыграем і скарыстаемся. У нас, конечно, Костусь памрэ зараз на ходзе, але нічога, адновіцца. Мне звычайна арыгана байціць, а я не супраць, таму на стрыме часта адбываецца. Магільчык спрабуе скарціць спіс жаданага, а моя місія ў праносці яму назву гуняў хутчэй, чым ён іх выдаляе. Я зразумеў. Так, давайте гэтым добіваем спакойна. Я думаў, што я буду супер... О, форма жняца. Блин, форма жняца адначасова вельмі крутая, адначасова вельмі непрыемная картка. Яна вельмі шмат каштуе, і пры гэтым яна не ўзмацняе так жа добра, як некаторыя карткі, які каштуюць па 3 у іншых персонажаў. Давайте абраны сыр возьмем. Мы вельмі сейфовы персонаж, таму, я думаю, в прынцыпе, мы можам сабе дазволіць такое. Блин, і вось зараз жа мы пачынаем з таго, што я не магу уйсці ў форму жняца. Давайте зелем скарыстаемся. О, верхал. Цудоўна. Так, зараз полностью ў абарону просто сходзім на гэтым ходзе. Адзін здароўя сабе згубім. Так, гэта будзе 9 пашкоджання. У мяне ёсць... Давайте вось так. Вось так. Нам будзе не вельмі... Гэты вораг просто пакрыху настакоўвае сабе сілу, і чым далей мы з ім змагаемся, тым мацней яго атакі будуць. І гэта праблема. О, форма жняца, бясплатна. Ах, як мне пашчасціла, а? Як жа мне пашчасціла, я просто прям... На халяву, можна сказаць.
Так, па-па-па-па-пам, 14. Ну, давайте ось так зробимо. У кого была форма дэмона, гэта ў гэтага самага яна і тут ёсць, яна ёсць у Айронклада, у броненосца. Ось, нормально, мы пагибель пачалі настаковваць ворагу. 4 на 3, 12. Нормально, можна просто фартяг адбіць. Я памраю зараз на гэтым ходзе. Вось, напрыклад, форма дэмана, яна за 3 таксама каштуе, і кожны ход дае вам, по-моему, 1 альбо 2 сілы, там, альбо 2 или 3, в залежнасці таго, пра апгрейдеры вы ці не. І гэта вельмі моцна. Моц, гэта вельмі крутая штука. Добра. Светляка ўзяць, які дае дадатковай энергіі, але ў нас, ну, можна ўзяць светляка, ён можа быць вельмі карысным. Давайте светляка возьмем. Давайте полечимся. У нас мы там згубили здоровье за квестики в основном. Варта потратиться яшчэ. У нас даволі шмат грошей. Можна реліквію якую нормальную хопіць. Хцівая ручка. Так, причиняе 20 пашкоджання, калі яна умерцвіць праціўніка, вы атрымаеце 20 золота. Гэта не блага. Ну, типу, 20 пашкодження за 2 маны, гэта вельмі неблага. Але карысна, типу, дабіваць ворага ў гэтым. Рэчы, калі яе палепшыць, гэта будзе больш золата і больш пашкодження. Так, павешанне, вось гэта. Прычыняе 10 пашкодження, падвоіў пашкоджанне ўсіх карт павешання супраць выбранага праціўніка. Вось гэта мы возьмем. Пофіг на реліквіі, вось гэта мы возьмем, таму што кожнаму персонажу патрэбна браць штосьці на лейт, на 3-й акт, інакш. Дае дадаткова возьмем яшчэ дадатковую энергію за кожныя 10 дабраных карт. А карты мы будзем дабіраць, дарэчы. Так што нам гэта таксама нармальна атрымаецца. У мяне нейкі пакуль білда ніякага пэўнага не вымалёўваецца, просто типу што ёсць. Ён мне дасць часу трохі. Ёсць. Можна атакаваць адзін раз. Форму жнеца мы атрымалі, гэта прям у самым пачатку. Прям кайфова. Павешанне абавязкова, гэта абавязкова, непакору мы абавязкова павінны згуляць, таму што інакш мы яе згубім. І вось зараз гэта статуя пачне, гэта вельмі балючая статуя, зараз добра, што я палячыўся перад гэтым. Секерка, у нас ноу-брейнер просто, мы адразу карыстаемся бранёй, падвышаем яе. Па-па-па-па-пам. Я скарыстаюся зеллем, я возьму кастуся палепшу. Карыстаюся зеллем, удару кастусём і яшчэ блок, і я перамог гэтага ворага. Нормально. 3 дадатковыя карткі на пачатку наступнага ходу, калі ў бягучым разыграеце не больш за 3. Я прям да халеры сабе зарака... Я першы раз бачу гэтую реліквію. Кішэнны гадзіннік, карэткая реліквія. Вы дабіраеце 3, мне ні разу яна не выпадала абсалютна. 3 дадатковыя карткі на пачатку наступнага ходу, калі ў бягучым разыграеце не больш за 3 карткі. Гэта круто. Так, добра. Вось гэта мардоўны дотык. Крутая штука. Зніжае сілу ворагам. Яшчэ маны. Ну, мана вельмі рэдкія. Гэта складаныя карткі, каб атрымліваць. Альбо ўзяць вось гэтую мадроўную дотык, альбо... аўтаматызацыя можна ў 0 увогуле знізіць. Гэта было бы файна. Але самая моцная картка у нас зараз вось гэтае павешанне. Павешанне дае, ну, прям можна скеліць без конца, і таму супраць босаў ідэальна. А мне будзе праблема босы. Так, у мяне 2 дадатковых энергіі. А за што мне, дарэчы, даецца гэта? Адкуль я? Бой з дадатковых, калі я быў на стаянцы перад гэтым. Добра. Жнец просто так. Гэта я абавязан згуляць, інакш я згублю. І я скарыстаюся ось так. Светляка пакінем на больш крайні выпадак. Калі я не каментую, то я гуляю значна хутчэй яшчэ так атрымліваецца. Так, у нас павешанне, гэта прям... Не, патрэбна было на іншага кінуць. Хотя можа гэтага просто дабіць замест таго, каб чакаць чагосьці. Давайте доб'ем просто.
Нормально. Ну, 16 пошкодження по мне зараз буде. Ні. О, 2 непокори. Цудоўна. Раз. А, яна знікне, і мне гэта бессэнсоўна. Давайте вось гэтую згуляем. Усё, і нормально, мы ослабили ворога настолькі, што ўжо і не важно. У мяне вельмі шмат эфемерных зараз картак. Это трошки не тое, каб добра, але, по-мойму, у яе ёсць нейкая штука у цямнаркі, каб карыстацца гэтым. Ну, то бок, каб сабе ў плюс шло. Это ноу-брейнер, вельмі моцная броня. Пам-пам-пам. Давайте светляка яшчэ і дадаткова броні. Так. Я магу дабіць яго неяк. Ён то памрэ, але мне цікава, ці магу я яго вось до 3 снізім. Ну ўсё, ён уже нічога не можа мне зрабіць. Можна выцягнуць яшчэ? Блін, ніводнай карткі атакі, вось праблема. Ніводнай, просто 0 картак атакі. Ну да ладно. Ёсць асаблівасць у яе. Там былі пашкоджання ад скарыстаных эфемерных. Так, ёсць, але мне, па-мойму, з-за таго, што я яшчэ не гуляў за яе ў гэтым захаванні, у яе яшчэ гэта картка не раскрытая. Так, вось. Прычыне 5 пашкоджання за кожную эфемерную картку разыгранай у гэтым баі. Вось гэта мне патрэбна. Забіраем яе. Вось яна якраз таки толькі сказаў, што я не маю, вось яна якраз таки вылецела. Гэта. Непакору. Вось гэта. Па сутнасці, калі гуляць просто праз... я нават одну эфемерную не згуляў. І згубіў яе. Так. Ці варта мне зараз траціцца і форму жняца? Ну, то бок, прыняць сабе удар, каб даць сабе форму жняца. Просто форма жняца даволі моцная хрень. Давайте возьму форму жняца, светляка і праз вартаўніцу магіл. Ось так. Мы заблокуем толькі частку, але... Ну, прынадзілі. Галоўнае, правільныя запыты ў космос дасылаць, і тады ўсё добра будзе. Давайте зараз чыста пашкоджаннямі. Хаця, можна яшчэ кастуся сабе ўмацаваць. Давайте яго ўмацуем. У форма жняца, давайте, што по парадку, з таго, што мне будзе сумна тлумачыць кожную картку і тыя білды, якія ёсць, таму мне падаецца цікавей, калі вы не ведаеце гульні, цікавей назіраць за тым, хто гуляе ў першы раз. Так. І вось гэты 5, он 20 пашкоджання нанясе. Мы не заб'ем яе ў любым выпадку, але яна мне нічога не наносіць зараз. Правильно? Таму я скарыстаюся аўтаматызацыяй. І будзем атрымліваць сабе просто таму, што вораг нічога не нанясе. Тут ёсць шмат чаго. У пасянс гуляем прыкладна так. Геймплейна, просто кожная картка, з таго, што, ну, рэальна варта ведаць кожную картку, каб разумець, што адбываецца, гэта прям жесть. Ну, і я буду тлумачыць, я просто прям здзяўбуся тлумачыць. Але асноўны пасыл такі. Мы гуляем з некрамантку, у яе ёсць костусь, і у нас ёсць магчымасць увесці ў некалькі білдаў. Адзін з іх гэта білд душ. Мы атрымліваем карткі душ, якія насамрэч нічога такога. Яна картка, якая карыстаецца адзін раз, яна знікае адразу ж з маёй дэкі пасля карыстання. І яна дабірае мне 2 карткі ў руку. Вось, гэта літаральна ўсё, што яна робіць. Але ёсць карткі, якія ўзмацняюць нас за ўсе там душы, якія мы карыстаем. Вось, альбо за тое, што мы спальваем карткі, альбо, ну, карцей шмат такіх вось розных узмацненняў, і яны нам вельмі дапамагаюць. Ну, дарэчы, мы зараз забілі яе просто. Але броню нам усё роўна варта накінуць, таму што гэты вораг накідвае нам інфекцыю ў калоду. І ў нашай калодзе, бачыце, вось зноў інфекцыя пайшла нам у калоду. Кожны раз, калі гэтыя карткі не разыгрываць, яны не ігральныя. Калі яна застаецца ў нашай руцэ да канца ходу, то мы атрымліваем пашкоджанні. У выніку я, як бы, калі я магу скінуць гэтыя карткі, лепей скінуць, калі я не магу, то, як бы, вельмі дрэнна, канешне. Так, мінус раз. Могу я каго-небудзь дабіць, давайте. Ось так ось. І яшчэ накінем кастусю здароўя. Таму што не жадаю, ён мой жывы шчыт, ён зараз мне... Гэта вельмі непрыемны вораг для некаторых персонажаў, якіх масавых пашкоджанняў яшчэ не набраць, гэта будзе прям беда. Так, гэта у нас 14 пашкоджання. Не тое. Давайте...
Так зробимо. Він помре. Ну, мені не потрібно більше блоку. Вітаю, Фей, вітанчики. Віншую 23 устрик. Через все збився, так? Тому що я так не так давно... Мені, блін, проблемно... Коли я увечері веду стрім, ён що, типу, збиває те саме, стрік? Або як? Як це працює? Давайте просто конец хода, ворог все равно... А, блін, 3 здоров'я, мені це було броню потрібно навести. Халера. Ой же мудак. Аметистовый баклажан. Противники покидают после себе на 15 больше золота. Это добро. Так, на порозе смерти дае 6 броні, дае яшчэ 6 броні 2 разы, калі вы ўжо накладалі пагібель у гэтым ходзе. Мне высокая верагоднасць у таго, што я буду накладаць гэта самае пагібель. Пагібель гэта я пакрыху калі я па вечарах стрымлю, не глядзіш. Ну, вось, карацей, я па вечарах вельмі рэдка стрымлю, але хочацца час часу. Пагібель, карацей, асобная такая штука у нашай цямнаркі, канкрэтна ў гэтага персонажа, мы на ворага можам накладаць статус пагібель, які па сутнасці змяншае максімальнае здароўе ворага, калі так умоўна казаць. Па сутнасці у яго там такая фіолетавая полоска запаўняецца. Я, можа, зараз палячуся перад босам, зараз у нас босс будзе якраз з першага паверху. Нагадую, паверху ўсяго 3, так што мы, па сутнасці, трэць гульні ўжо пройдзена. Віншую. Так, давайте слабасць. Вось на гэтага. Вось так зробім яшчэ. І вось гэтага будем далей забіваць. О, мне яшчэ... у меня до халеры энергія. Давайте ўсё дыграем. На босса можна, ў прынцыпе, зелле сілай скарыстацца. Кліч пустэчы. На пачатку вашага ходу даю вашу руку одну выпадковую карту, і яна становіцца эфемернай. Цікава. Так, майстэрства некраманта выклікае 5, кожны раз, калі кастусь губляе пункты здароўя. Усе праціўнікі таксама губляюць столькі ж пунктаў здароўя. Добра, ачкоў здароўя. Добра, і вотчына эфемерная. На пачатку вашага ходу дае здароўе, дабірайце яшчэ... О, вось не здароўя, а энергія. Вось гэта прям абавязкова. Вельмі выцягне нам дадатковая энергія, гэта вельмі круто. Прасціць зараз бойку просто да нуля. Ее картка, якая пераносіць незапашаную пагібель на іншых ворагаў, мне вельмі падабаецца. Ну, праз пагібель можна гуляць. Гэта неблагі білд. У пагібелі ёсць білд, які амаль ваншотіць ворагаў. Там ёсць картка, якая... І гэта ўсе карткі сілу. Адна картка накладае... Шукаць спосабы, як мага больш накладаць пагібель. Пры гэтым, кожны раз, калі вы накладаеце пагібель, наносіцца пашкоджанне, столькі ж пашкоджанняў наносіцца іншым ворагам, ну, там ворагам, і яшчэ ёсць карткі, кожны раз, калі вы накладваеце статус, любы статус на ворага, то яму здымаецца здароўе. Пагібель гэта статус. І ў выніку ёсць картка, якая проста бусціць пашкоджанне шмат, і атрымліваецца, калі у вас ёсць форма жняца, калі у вас ёсць штука, якая тыпу наносіць пашкоджанні за пагібель, за тое, колькі на вораге пагібелі, і кожны раз, калі вы накладваеце статус, калі вы наносіце пашкоджанне, вораг атрымлівае статус, за статус ён атрымлівае яшчэ пашкоджанняў, і атрымліваецца, вы як бы паскараеце вельмі ворагі нават здаравенныя, яны улятаюць просто нахрен. Але яно патрабуе некалькі дарагіх картак згуляць, і калі у вас вялікая дека, а яна пад канец будзе вялікая, вам будзе складана. Таму гэты білд вельмі нестабільны такі. Вы можете як шотнуць ворага, так і ні халеры у вас не атрымаецца ўвогуле. Вельмі дзіўная, карацей, штука атрымліваецца там. Вось гэта я зраблю, вось гэта я зраблю. І мы ведаеце, што, можа быць, у абарону просто сыдзем зараз на гэтым ходзе. Яны ўсе атакуюць, я лепей сэканомлю здароўе на ім. Вось у меня мінус кастусь зараз. За мае ўсе абароны. Так, минус 8, давайте 8, гэты 9 нанесе, гэты 8, давайте вось так жыццом. Пагібелі я яшчэ пакуль не накидываў, так? Ну, тады бессэнсоўна. О, дарэчы, блин, павешанне трэба было вешаць все ж таки на галоўнага, ён больш здаровы. Я протупіў. Трэба наступнае павешанне ўсе ў іншы бок кідаць. О, ідэальна, ідэальна. Форма жняца. Я кіну яшчэ абарону. І можна за апошнюю ману вось так. Цудоўна, з формай жняца будзе прасцей. З кастусем таксама нешта файнае было, калі яму здароўе нарасціць. Так, гэта яшчэ... Ён не зусім як білд. Ну, у мяне ні разу не атрымлівалася гуляць праз білд з кастусём. Гэта хутчэй, ну, можа быць, ёсць яшчэ карткі, якіх я не бачыў, але
ёсць такая сітуацыя, што ў пачатку гульні можна неблага сабраць праз кастуся, нарашчваць яму як мага больш здароўя і потым яго альбо забіваць, альбо нанасіць яму пашкоджанне праз яго здароўе і біць выключна кастусём. Ну, то бок забіць абсалютна на астатніх, як бы, такое ёсць. Так, аслабілі ворагаў 6, гэта 12, 14. Добра, матэматыку тут. Во, 5 пашкоджанняў за кожную эфемерную картку, разыграную ў гэтым баю. Ёсць яшчэ у мяне эфемерных не засталося ніякіх? Давайте вось гэту адгуляем на галоўнага. Я вось гэтага даб'ю яшчэ на гэтым ходзе. Цудоўна. Можна захаваць стрым, калі з прапушчанага стрыма застаўся запіс, які трэба паглядзець альбо паспець на наступны стрым на працягу сотняў. Вось, атрымліваецца, то бок, калі я стрымлю, вось мяне цікавіла гэта. Тыпу, калі я пастрымлю ўвечары, то калі чалавек прыйдзе, вось он толькі ранішнія стрымы глядзець, у яго ж стрык не павінны збівацца, правильно? Ну, тыпу, гэта ж так павінна працаваць. Давайте дабяром яшчэ. Во, на парозе смерці. Дадаткова яшчэ брані. 16, гэта будзе 12 плюс 7. Я трошки не блакую, але я пофиг насамрэч. То, што я крыху не заблакую, я лепей хутчэй забіваць ўжо. Не павінны. Не павінны ў сэнсе аднавіцца, я просто не памятаю, як я пытанне паставіў. У сэнсе не павінны аднавіцца, альбо не павінны захавацца. Ось кабзда, карацей, яму. Зараз, бачыце, у яго здароўя зараз 95, так? Яшчэ. Але з таго, што фіялетавая палоска ўжо дабралася да яго рэальнага здароўя, літаральна сышлася ў адным месцы, ён памрэ ад таго, што яго вось гэтая пагібель і заб'е. То бок на палове здароўя вораг проста ад'язджае. У выніку... захаваецца, добра. Галоўны ход перажыць. Ну, гэты ход я лёгка перажыў, мне нават блакаваць няма чаго. Гэты вораг зараз у 0 энергіі, карацей, збіты. Але ёсць такая праблема, што ў адрозненне ад атруты, якая ёсць у цішыні, тут якраз таки паскладаней. Так, дух попелу. Што раз, калі вы разыгрываеце эфемерную карту, вы атрымліваеце 4 брані. Вось гэта я бы хацеў взяць зараз. У мяне эфемерных картак шмат. Карыстаюся гэтым. Але на плюс 1 не павялічыцца. Зразумеў. Так, а робот вели жывая вясёлка. Глядзіце вы на яго, на прыгожага такога. Гэта наши, у пачатку кожнага паверху ёсць старажытныя істоты, якія былі ў гэтым свеце аддаўна. І некаторыя з іх зацікаўлены ў тым, каб прабрацца у шпіль, а некаторыя жадаюць смерці архітэктару, альбо некаторыя з іх жадалі смерці шпілю. Ну, карацей, там ёсць свае разборкі, карацей, старажытных. І гэтыя старажытныя нам час часу з'яўляюцца, і вось гэтая жывёлка нам прапануе на выбар свае паляпшэнні. Так. Пусціць ланцуга ў абаронцу ператвараецца 10 пашкоджання. Дадатковае пашкоджання роўнае максімальнаму пункт очкам здароўя кастуся. Кастусь. Можа быць... Можете один раз обновить кожны экран с картами узнагародамі. Гэта можа быць няблага. Вельмі няблага карчак. Шкайна вока пры атрыманні дае 2 звычайныя, ды незвычайна одну рэдкую карту ў вашу калоду. Мне не вельмі патрэбна. Ёсць праблема, ведаеце, карацей. Падаецца, як мага больш картак у калоду, але у пэўныя моманты вам трэба спыніцца і не атрымліваць карткі ў калоду. Гэта... Я ніколі не магу знайсці гэты момант, мне заўсёды хочацца ўсе карткі. Я вельмі сквапны чал на карткі, таму я набіраю ўсё. Але з-за таго, што кожная картка па сутнасці падвышае верагоднасць таго, што вы ну, типу, не атрымаеце тое, што вам патрэбна, ну, то бок выцягнеце не тыя карткі, якія вам патрэбны. Таму набор некарысных, слабых, некарысных картак для вашага білда, яны праблемныя, ад іх наадварот патрэбна пазбаўляцца, то бок скідваць гэтыя карткі. Ёсць спосабы у забегах, як гэта рабіць, але мне заўсёды шкада сваіх картак, я ніколі амаль не скідываю іх. Так, таму вы гэтую першую мы не бяром, у нас пакуль я задаволены білдом, наадварот не будзем раздуваць яго, таму што гэта 5 дадатковых картак, і гэта жесть будзе. Тут альбо абаронцу ўзяць, альбо карчак. Я возьму карчак. Ой, карчак, пардон, старажытны зуб, я абаронцу атрымаю сабе. Каб адразу групы. Мне проста няма нічога, што чысціла бы групу ворагаў, і гэта праблема. Так, пытанне, як пайсці? Мы можам пайсці вось так, але гэта шмат боек і гэта шмат картак дадатковых, якіх мне не вельмі шчыра патрэбна зараз. Мне патрэбны карткі, але я бы лепей біўся з рэдкімі вось такімі ворагамі. Вось як яны тут.
Тому я, може бить... А тут ёсць? А, ну ладно, не важно. Я, може бить, пайшоў бы праз цэнтр хутчэй. По-по-по-пом. Цэнтр выглядае лепей за ўсё. Вось тут мы вырашым, ці ідзем мы налево, ці ідзем направо, хаця право выглядае больш цікава ў любым выпадку. Давайте вось такі шмар. А потым тут мы вырашым, ці пойдзем мы праз эліту, альбо пойдзем праз звычайных, у залежнасці ад таго, як ідуць у нас справа. Хаця хутчэй за ўсё я бяру эліту ў любым выпадку. Вось, мы на другім паверсе зараз шпілем. Пам-пам, так, адразу неяк... давайте вось так. На жаль, я не сыграю форму жняца на першым жа ходзе. Хацелася бы, але не. Вось так зробім. Так, так. Зараз ён падвесіць на сябе броню, якую патрэбна выбіць, інакш ён будзе працягваць біць нас даволі моцна. Я спадзяюся, што мне зараз выпадзе не выпала. Картка, якая якраз такі, дзе яна ў нас? Яна ў нас вось гэта павешанне, якая 26 бы пашкоджання просто за одну атаку бы нанесла. І магу я прабіць 32 за раз? Так. Не магу, у мяне просто фізічна няма тут столькі пашкоджанняў. Давайте спачатку упэўнімся, што ён нам менш пашкоджанняў нанясе. Непакору абавязкова мы павінны згуляць. Так мы знізілі яго пашкоджанні да 11. І тут альбо згуляць... Вось гэта, дух попелу патрэбна было першым прымяніць. Я бы сабе броню зараз настакоўваў. Стандартнае правіла дэкбілдынгу, картак трэба набіраць як мага менш. Ну, тыпу, тут ёсць проста ворагі, якія, наадварот, спаліваюць вашыя карткі ў вялікай колькасці. І вось яны поўнасцю ламаюць гэты стэрэатып. То бок, ну, тыпу, вам гэта самае, вам наадварот праблемна, вы не можете, вы супраць такога ворага не зможаце нічога зрабіць. У некаторых персонажаў ёсць білды пра тое, каб спаліваць свае карткі, і яны становяцца ад гэтага мацней. І тады вы наадварот зацікаўлены тым, каб збіраць як мага больш. Ну, вось такія вось цікавыя, як бы, моманты. Гэта смерць ворага ўжо. Так. 11 пашкоджання і душу плюс у стос. Альбо крадзеж сілы прычыняе 12 пашкоджання, паляпшае 3 выпадковыя карты. У стосе скідання, вось гэта круто. Вельмі крутая картка. Аднавіць 25 здароўя, дадаць карту метамарфоз. Дае 3 выпадковыя карты у атакі ў стос дабору. Гэтай бітве іх можна разыграць задарма. Ждаю. Калі па шчасці, там вельмі крутая будзе. Кляты босс, ён не прыемны, але не толькі прям праблемны, насамрэч. Залежыць, я не ўпэўнены, вось, дарэчы, як за цемнарку будзе супраць яго. Давайте паспрабуем заблакавацца максімум. Вось, мінус кастусь, на жаль. Я зараз зараблю невялічкі перапынак дзесьці, можа, пасля гэтай бойкі, каб хуценька паесці, а то я не паеты зусім. Так, вось, паляпшэнне 3 невыпадковых. Ён пакуль не атакуе мяне, у мяне невялічкі момант, каб палепшыцца. Трэба было, канечне, форму жняца ўзяць, але ўжо позна. Так, 12 пашкоджання, альбо 14 пашкоджання. Ну, мне падаецца, відавочна. Але я бы яшчэ... Не, давайте разыграем яшчэ одну картку атакі. Вось так, пустусём. Тады патрэбныя карткі на дабор у руку і пракручванне калод. Ёсць карткі, ёсць ворагі, якія наадварот карыстаюцца тым, што вы дабіраеце карткі. Ну, напрыклад. Такіх не шмат, але тут на ўсё, на любую стратэгію тут ёсць контрстратэгія ў ворага, тэарэтычна. Вось, таму тут як бы цікава, вы не можете сабраць прям ідэальны білд. Штосьці будзе вашай праблемай. Ну, тут трэба трошкі прыдумваць, карацей. Давайте вось так зробім. Опанькі. Метаморфоза вельмі моцная хрень. Мне просто прям пашчасціла. За дэфект, дарэчы... Так, дай 5. Кастусь прычыняе 11 пашкоджання, накладае 2 без абароннасці на ўсіх праціўнікаў. Давайте. Непакора. Вешаем.
Атака вось гэта. Я не паглядзеў, колькі я наносіць, я мог ёй просто забіць яго. Там вельмі асцярожна гуляў. Так, вось он захоп глыбінь мы нашы завярнулі. Апаганьванне... Не, ўсё можа не тое. Калі бы святляк быў бы палепшаны, я б 100% святляка ўзяў. А зараз нават не ведаю. Давайте апаганьванне, таму што ў мяне эфемерныя карткі зараз гэта аснова білда, па сутнасці. Мне карысна гуляць іх. Прям вельмі варта. Блин, не вельмі ўдалы старт. Няма чаго яму там нанесці яшчэ дадатковага. Вось такі выпадак я сабе якраз такі ўзяў гэтую палепшаную картку, якая б'е ўсіх адразу. Так, зараз пытанне. Мне у ідэале мне заблакаваць яго атаку. Ён... Давайте вось так, дух попелу ўсё ж такі я возьму. Вось так, і атрымаю сабе брані. Так. Вартаўніцу, вось, альбо сілу адыграць. Усё патрэбна, усё патрэбна. Я магу альбо заблакаваць, каб сэканоміць сабе здароўе на потым, альбо адыграць тое, што мне вельмі спрасціць бойку, вось гэтая аўтаматызацыя спрасціць, было бы файна. Альбо я мог бы забіць аднаго з мелкіх за одну атаку, вось так вось проста сякеру кінуць. Это будзе менш пашкоджанняў на потым, тыпу, ад ворагаў менш блакаваць. І пытанне, давайте заб'ем мелкага, пакуль ён яшчэ не адрадзіўся, таму што зараз гэта які вылупяцца і ворагі будуць мацней. За одну атаку я ўжо іх не заб'ю. Вось. Вось тут-то цікава, так? У мяне зараз вельмі непрыемная сітуацыя. Мне патрэбна адгуляць шмат эфемерных. Эфемерная моя моц, таму я зараз так вось зраблю. Вось у мяне ёсць, і абаронца, што ён? Прычыняе дадатковае пашкоджанне роўнае максімальным... Ага. Пам-пам-пам. Кастусь пакуль не настолькі умацаваны, так. Што бы мне такога зрабіць? У меня 24 брані, тут увогуле не пытанне, але я магу дабіць ворага. Давайте вось гэтага ударым. Блин, альбо тая картка могла больше пашкоджанняў нанесці. Я прадзябаўся? Не прадзябаўся, нормально. Мне падалося, што тая палепшаная картка атакуе ўсіх ворагаў, я памыліўся. Я не той абаронца, я думаў робіць іншае. Я памылку зрабіў. Павешанне сюды ідзе. І я думаю... Зноў жа форма жняца ў мяне ўсё ніяк не адбудзецца. Я сказаў пасля гэтай бойкі, магчыма, я на папярэдняй бойцы сказаў, так, правильно? Я, як звычайна. Яшчэ адзін бой. Так. Мне ёсць эфемерная адна. Ось так зробім. Раз. Так, што б такога зрабіць? Ён 24 б'е, так? І ў мяне непрыемны выбор. Давайте скинем картки. Вось гэтыя мы скинем. Вось гэтую мы скинем. І гэтую мы скинем. Яна мне нічога не зробіць. Вось так. Вось так эфемерну адыграем. І альбо ўзяць сабе аўтаматызацыю. О, не аўтаматызацыю. Вось гэта паляпшэнне ўзяць. Альбо нанесці даволі да халеры пашкоджанняў. Блин, было бы у мяне... Было бы у мяне форма жнеца, я бы, блин, зараз прям люто бы накидал яму. Па-па-пам, давайте аўтаматызацыю, спросить мне бойку на потым. Вітаю, прагульшчык. Ну, тут это... Як смеў стрымер прапусціць цэлых 2 дні. Нічога, праходжу ў сябе. Зараз будем далей вернемся ў цыкл. Хто-небудзь, калі ласка, можете нагадаць мне, што ў нас перамагло ў рулецы? Я з таго, што выбіўся з рытма, у выніку я нейкі... згублены трохі. Так, за кожны 10 дабраных картак. Блин, у меня ўсё яшчэ няма нормальнай магчымасці скаставаць жняца. Давайте вось так. Пераможца у нас Death Stranding 2. Угу. Дзякуй вялікі. Такая справа. Так. У нас броні, колькі у нас тут атрымліваюцца ворагі? 12 дадуць, так? Мы ўжо заблакавалі гэта. Чым бы такім, давайте кастуся яшчэ палечым.
Насамрэч вельмі ўдала дух попелу гэты. Мы зараз за то, што эфемерныя гуляем, мы сабе і броню атрымліваем. Мы не настолькі рызыкуем, калі эфемерную пагулялі. Так, метаморфоза 100% просто без пытання адразу управляецца. Непакора ідзе сюды. У меня есть яшчэ эфемерныя якія? Не, няма. Вось гэта. Будем тады. Павешанне пакрыху будзе ўзмацняцца, мы потым шотнем просто гэтага ворагу. То мне пашчасціла, гэты вораг пакуль яшчэ ні разу не наклаў на сябе сілу. А мог бы. А вось зараз ён моц... Так, вось яна, моц дадалася. 52 пашкоджання. Ноу-брейнер просто. Бам, бесплатны. Яшчэ. Яшчэ. І дабіваем. Конец. Мне вельмі пашчасціла. Вельмі моцная гэтая картка, якая дае 3, ну, вось гэта метаморфоза. І эвент з ёй такі, што нават пытанне, а ў чым мінус, таму што эвент там мяне лечыць. Звычайна вы шкодзіце сабе, каб атрымаць сабе штосьці карыснае, а тут не. Это дае 6 брані і накладае 1 слабасці на ворага. Можа быць узяць, давайте возьмем яшчэ адну непакору, будзе яшчэ адна эфемерная картка. Так. Эйдалон, спалівай вашу руку. Калі такім чынам было спалена, прынамсі 9 карт, дае адну бесцялеснасць. Ну, не, я не буду гэта браць. Накладае 2 слабасці, накладае 2 безабароннасці, спаліваецца. Не. Такое сабе. Вось мне падаецца, я возьму абавязкова вось гэтую картку. Каменная лавіна. Вельмі крутая картка. Але яна... Гэта каменьчык, які ў пачатку майго ходу кожны раз коціцца і наносіць пашкоджанні ўсім ворага. Ён пачынае з 5 здароўя, але кожны раз, калі ён так актывуецца, ён наносіць на 5 пашкоджанняў больш. У выніку у пачатку вельмі слабая штука, але потым гэты каменьчык, які расце, і потым босаў спакойна. Босаў з міньёнамі вельмі добра перамагае. Дарэчы, не вось гэтага боса. Усявёдны дэман такі сабе вораг для гэтага. Реліквіі так, реліквіі гэта дэфолтная стратэгія, але я скажу, што не заўсёды яна тыпу крутая. Тыпу реліквіі, праз реліквіі вы не абавязкова выйгрываеце. Карткі могуць быць больш моцнай у залежнасці ад сітуацыі. Карткі павінны быць правільнымі. Реліквіі заўсёды даюць бейслайн. Неблагія. Праблема ў тым, што я не магу купіць 2 реліквіі. Вось гэта реліквія шчаслівая кветка, якая кожныя 3 хады дае мне дадатковую энергію. Вельмі кайфовая, асабліва для розыгрыша таго ж жняца. Мне патрэбна, у ідэале патрэбна мець 4 маны, а не адну. Не 3, каб не ўся мана сышла. Каменная лавіна альбо дадатковая мана. Блин, я схіляюся пакуль да маны, таму што каменная лавіна доўга, але мне патрэбна пашкоджанне. Мне патрэбна пашкоджанне. Пагібель накладваюць. Вось гэту можа быць. Прычыняе 8 пашкоджання, прычыняе ўсім астатнім праціўнікам пашкоджанне роўнае прычыненаму. Ось, такую возьму. Давайте перад... ну тут адпачынак, тут не страшно. Метаморфоза, по-моему, 5 выпадковых карт атакі ў 100 здабору. У гэтай бітве іх можна разыграць задарма. Я гэту метаморфозу дакладна паляпшаю. Дарэчы, альтэрнатыва мне дух попелу зрабіць. Я 5 брані буду атрымліваць. Каменная лавіна будзе 10 пашкоджанняў стартавыя, што незначна паляпшае. Форма жняца захоўваецца. Форму жняца можна палепшыць, каб у нас... Тады яна атрымае... Пры паляпшэнні формы жняца змяняецца толькі адно слово дадаецца, захоўваецца. А гэта значыць, што кожны раз, калі мы павінны дабіраць карткі альбо скідваць карткі, гэта картка застанецца ў маёй руцэ. Гэта працуе, але не супраць усіх ворагаў. Плюс канкрэтна ў формы жняца, што яе патрэбна ва ўдалы момант разыграць, калі я магу гэта зрабіць. І гэта можа даць мне магчымасць ёй скарыстацца. Але, ну, я выбачаюся, але тут, 5 выпадковых карт у атакі ў 100 здабору, якія нічога не каштуюць. Метаморфоза занадта моцна будзе. Вось, добренька. Трэба было... Вось, давайте, адпачынак. Невялічкі адпачынак, я хуценька ем, і мы працягваем далей. У нас другі паверх, і мы, у прынцыпе, маем пэўныя шансы на 3-й паверх, але мне падаецца, у нас пакуль не хапае нейкага білда канкрэтнага, каб 3-й паверх разбіць. Так што, я думаю, мы другі паверх, можа быць, яшчэ пераможам, а вось 3-й, хутчэй за ўсё, мы ўжо там і скончымся. Паглядзім. Добренька. Зараз невялічкі перапынак, і я вярнуся да вас. Без вогнішча не шубуршыць. Ну, я занадта хутка націснуў на вогнішча і прадзяўбаў. Добренька, пасядзім у цемры. Дзе моя музыка? Давайте пойдзем да эліткі гэтай, паглядзім на элітку, і я... Вось. Яшчэ і гэты чал. Ну, ладно.
Няхай будзе у вас вось так, а я зараз перапынак адправлю просто, што у вас без музыкі пакідаць.
Я вярнуўся. І будзем далей біць гэтую элітку. Як же смачна я зараз паёў. Добра. Гляджу. У нас есть две эфемерныя карткі, якія нам варта згуляць, таму што яны узмацняюць нашы атакі на потым. Вораг нанесе нам 14 пашкоджання, мы можем, конечно, заблокаваць гэты там один пашкоджання, які на нас уляціць, але я б лепей лавіну згуляў бы. Ну ты, Ралеф, канішні, і Слей. О, дзякую вялікі, дзякую вялікі. Я Slay the Spire. Давайте назіраць каменчик зараз. Пачатак майго хода. І оп, зверху каменчик прилетел 5 пашкодження. Нічого сур'ёзнага, просто 5 пашкодження. Так. Самае цікавае зараз, гэта... У мяне ёсць две эфемерныя карткі. Але мне вельмі варта згуляць метамарфозу. У мяне 3 эфемерныя карткі. Давайте згуляем 3 эфемерныя карткі. Вось што мы зробім. Вось так мы згуляем. Метаморфозу пачакаем. Во. Зараз ён... Ёсць што-небудзь эфемернае, што мне патрэбна згуляць, не? Форму жняца. Цудоўна. Один ход, які мы можам спакойна себе дазволіць. І глядзіце, пачынаецца мой ход, і камушак прылетае зверху, ён ужо 15 стаў больш па памерах. І так будзе працягвацца. Ён кожны ход будзе павялічвацца на 5 пашкоджання і будзе носіць усё і больш пашкоджання ўсім ворагам. Цудоўная штука, каб чысціць вялікія толпы ворагаў, калі, ну, ваш супернік бясконца спаўніць розную хрень. Так. Давайте вось гэтым. Вартаўніца магіл. Ён нанесе, ну, даволі шмат пашкоджання. Гэта будзе 28 нават. Я магу яго аслабіць неяк? Не магу. Давайте максимальную броню. Я 18 брони себе поднял, плюс костусь, у меня будет 27 пошкоджений, я атрымаю лыч. Шматножка добра працуе. Шмат на любых ворагаў, якіх шмат і мелкіх. Адзіная яна дарагая кабзда. Ну, типу, гэта прям праблема. І праблема, калі яны слабыя, у сэнсе, што яны не той, каб шмат здароўя. Вось так, мы полностью забаркадыруемся ад яго. Так што не заўсёды атрымліваецца, канешне. Але калі атрымліваецца, як жа прыемна. Вот, 25. Давайте... Мы можам дабіць яго, мне падаецца. Так, мы можам дабіць яго. На гэтым ходзе ён памірае. Можна нават не адыгрываць астатнюю. Талон на абед. Аднаўляе 15 ачкоў здароўя 100 раз, калі вы наведваеце гандляра. Цудоўная штука. Меланхолія 3 дае 17 броні, каштуе на одну энергію менш, калі хто-лвек загіне. Гэтую меланхолію мы возьмем. Гэта будзе круто. Справа ў тым, што кастусь таксама лічыцца як смерць. Ну, типу, ён памірае, і гэта штука будзе танней. Тут толькі адзіночная? Не, тут ёсць мультиплеер, ён адшмурэнейшы просто. Я вельмі раю, калі у вас ёсць з кім пагуляць, я вельмі раю мультиплеер у другую частку пагуляць. У мультиплееры дадаюцца дадатковыя карткі. Чым яна адрозніваецца Darkest Dungeon, гэта абсалютна розныя гульні. Ну, гэта прям, ну, зусім не падобная гульня нават. Акрамя таго, што гэта роуглайты, хаця Darkest Dungeon нават не роуглайт, я б сказаў, у сваім сэнсе пэўным. Ну вось. Гэта чысты роуглайт, у вас абсалютна не звязаныя забегі, вы заўсёды пры аднолькавых умовах пачынаеце. Вось. Пры мультиплееры, чаму яна крутая мультиплееры, таму што у вас дадаюцца карткі, якіх няма у адзіночнай PvE. Вы разам змагаецеся з ворагамі і вы камбінуеце паміж вамі карткі. Адзін накладвае адзін статус, другі накладвае іншы статус. Вы плануеце, як разыграць вашыя рукі, пры гэтым у вас няма чаргі. То бок, ну, кожны гуляе карткі ў любы момант, калі жадае. Калі у вас ёсць шалёны чалавек, які выкідвае адразу ўсе карткі, якія толькі ёсць у яго на руцэ, ён на гэта зробіць. Вашыя карткі проста даюцца ў чаргу таго, як яны будуць разыгрывацца, пакуль усе анімацыі не прайдуць. У 3 у 4 такі гармідар адбываецца на экране. Жесть просто. Вельмі весела.
25 на пачатку бойкі з босамі. Гэта цудоўна, гэта значыць, што можа быць мы не скарыстаемся кастром перад босам. Гэта будзе файна. Энергія ў кожнага свая. Гэта літаральна вось як мы зараз гуляем, то бок гэта адзін і той же, толькі каля мяне стаіць яшчэ там 3 персонажы, і яны кожны з іх кастуе сваё. Прямо зараз я бы такі, што мне пахадзіць, а хтосьці ўжо бярэ, накідывае карткі, наносіць ім пашкоджанне, і пакуль у яго скончваецца, наш ход скончваецца як гульцоў толькі тады, калі ўсе пацвердзяць, што канец хода. Ну тыпу, вы паралельна робіце, але канец ходу наступае, і вы чакаеце, што зробяць ворагі. Але у пэўны момант вы павінны спланаваць, што тыпу у кагосьці ёсць вельмі моцная картка. Персонажы могуць быць аднолькавымі, по-мойму так, по-мойму не абмежавана, то бок вы можете спакойна адным і тым же персонажам быць, просто гэта не цікава і не карысна нават, я бы сказаў. Я скажу, лепей мы заўсёды бралі кагосьці, хтосьці з нас браў айронклада, то бок броненосца, таму што ён можа разбіваць броню ворагам з самага пачатку. Вось, і гэта ачмурянейша, таму што астатнія персонажы не могуць, ну, ім складана гэта рабіць. Вось, крута, калі хтосьці можа аслабляць, крута, калі вось пагібель, напрыклад, цудоўна працуе. Плюс з'яўляюцца карткі, якія робяць, картка нічога не дае вам, але дае вашым сябрам. То бок мультиплеер дадае карткі, якія выключна для мультиплеернага рэжыму. Комп атрымлівае буст, комп атрымлівае ачмурэннейшы буст. Кожны вораг, які па вось грызунчык, гэта 60. У гульні на 4 ён будзе мець 10 у 4 разы плюс разоў больш здароўя. То бок кожны вораг становіцца больш, але і вы камбінацыямі можаце наносіць не ў 2 разы, а ў там 3 разы больш. Ну, тыпу, напрыклад, калі 2 персонажы змагаюцца, яны тэарэтычна мацней не ў 2 разы, таму што іх двое, а 10 ў 2 з паловай, напрыклад. І ў выніку ворагі скеляцца падыходзячы. І справа ў тым, што часта бойку зацягвае ўвогуле адзін. І вам жа ж патрэбна сачыць за здароўем усіх персонажаў. Таму вы часта, альбо розныя персонажы жадаюць розныя стратэгіі. Тыпу, вось для гэтага малявання, дарэчы, дадано. І вы на мапе сядзіце і карацей малюеце. Нам патрэбна пайсці сюды, а другі піша, малюе вось сюды. Не, давайте карацей пойдзем, мне патрэбна сюды. І вы карацей галасуеце, спрабуеце вырашыць, куды ж вы ідзеце, напрыклад. І у вас атрымліваецца такое, што вы кампрамісна гуляеце, таму што інакш не атрымаецца. Давайте. Я не магу яго аслабіць. Упс. Так, давайте 2 тады ось так ось зробім, і враган парэзаў. Кабзда. Гэтыя чэлы маюць артефактнасць, а гэта першае накладванне эфектаў на іх не працуюць. Рэнь. І вось гэта таксама. Я хоць і б наклаў, але ну і што? І што я з гэтым зраблю? 17 брані можа быць сабе просто павесіць зараз і ўсё. Ось так зробім. І тут пачынаецца ПВП. Не, ну тыпу, не, я скажу, самае, што адбываецца, гэта хтосьці пайшоў на перакур, і ты сядзіш такі і малюеш персонажыка сабе тут якога-небудзь. Я ўжо хреново зараз намалюю, але карацей, у мяне намалявана дзе-небудзь сімболі ёсць, тут сімболі няма. У мяне, напрыклад, цямнарка, я сяджу, малюю цямнарку, потому што дзесьці тут ёсць тыпу прыклад таго, як яна выглядае, і лагатыпа. Ну, вось тут, звычайна, яна з'яўляецца, і я магу просто перамаляваць яго. І мы размалюем, ну, пенісы, вядома, малюем, ну, вось струкі, уся мапа ў струках, вось такое, ну, тыпу, вы сядзіце, такой хернёй страдаеце, вельмі весела. На Hollywood Animal отправляецца 9500, дзякую вялікі. Так, давайте душу попелу. Вось так зробім. І яшчэ одну непакору. Это лепшае, што мне падаецца, я магу зрабіць. Статусы я ўсё яшчэ накладваць не магу адэкватна. Персонажы каці-струкі, так, класіка. Просто прям вось гэтым займаемся. Так, а вось зараз самае цікавае. У мяне ёсць магчымасць гуляць метамарфозу, але я тады, хутчэй за ўсё, не змагу заблакавацца нармальна. Не змагу заблакавацца тады. Але метамарфоза настолькі моцная, што таксама яе не гуляць неяк, када буду. Павешанне не зменіць сітуацыю, аўтаматызацыя даволі моцная хрень. Эх, давайте згуляем. Хрен з ім. І непакору. Будзе 10 брані, яшчэ дадатковыя, і ўсё на гэтым. Паглядзім. Мне даволі шмат нанёс пашкоджанняў гэты чал.
Так, эфемерная. Ты ў першую чаргу. Захоўваецца... Не тое. Давайте яшчэ ёсць какие-нибудь эфемерные, не? Devil May Cry 5. На Devil May Cry 5 отправляется 500. Дякую, Велькі. Оркович. Дякую. Мне падабаецца, што яны змянілі візуал, хаця радавалася б першая вельмі файна, але не пабаяліся эксперыментаў. Мне першая яна занадта проста візуальна, на мой погляд, не? Так, давайте на наступны ход затрымаем абаронцу. Я магу... Вось што цікава, я магу зараз дабіць гэтага, і мне нават хопіць згуляць захоп з глыбінь, які проста да халеры пашкоджанняў нанесе. І вось гэта яшчэ. Тын-тын. Файна. Мне падавалася, што яны змянілі візуал, хаця радавалася б. Цікава, потому что першая, на мой погляд, вельмі простенькая, не? Прям зусім простенькая. Она такая ўзроўню флэш-гулень. Але геймплей нам просто абсолютно не пра візуал, як бы. Вы губляеце две моцы, дае энергію на пачатку кожнага ходу. Мой билд зараз трошки пастрадае ад гэтага, але дадатковая энергія настолькі важная мне зараз, што я возьму сяброўства. Гэта зручна для билда праз костуся нашага, але ўжо я нават не ведаю. Так, у мяне ўсё яшчэ... Ці варта мне лячыцца зараз? Я палячуся. У гэты раз я палячуся. Во, ідэальны вораг супраць майго каменя. Можна адразу сабе метамарфозу, форму жняца і светляка зладзіць. Так зробім. На жаль, я ўсё роўно блакіраванне тут не шмат было з самага пачатку. Я кіну вось гэту ампулу. Дзесь пашкоджанне ўсім ворагам, няхай будзе. Ну, ён мне даволі шмат нанясе, таму што проста у мяне магчымасці нават няма заблокаваць. Ну, тупо не выпало. Вось гэта дакладна. Мы вельмі аслабім яго. Сюды удары, мы пагібель адправіцца. А далей ўсё ў абарону. Малавата абароны. 6, 8, гэта 14, так. Ну так, яшчэ 3 пашкоджання наверх пойдзем. Па-па-пам. А ў мяне няма ніякай брані абсалютна. Ачму ранейшы просто. Ну, будзе камень тады. Зараз я просто улычу все атрымаю, і гэта капздае, колькі здароўя я згублю зараз. Жесть просто. Придется лячыцца на стаянцы потым. Так, по парадку. Усе магчымыя нашыя... О, блин, дух попелу патрэбна было згуляць раней. Эфемерную я згублю, так. Ці магу я задзець... Не, здзець здароўя нікога не забіў тут. Лухта, конечно, я там не згуляў попел. Духа попелу, і ў выніку у мяне зараз зноў яшчэ пашкоджанне, і вось я амаль помер. 9 здароўя засталося. Трэба вельмі асцярожна зараз. Меланхолія. Ты ідзеш сюды. Непакора. Ідзеш сюды. Захоп з глыбінь. Мы можам забіць аднаго з ворагаў просто за гэты ход. І вось так... А, блин, я не дабіваю яго. Ну ладно. І... Ласка. А, блин, супраць цямнаркі яна ж забівае не адразу. Ай-яй-яй, у цямнаркі будзе складана з гэтымі ворагамі. Мне патрэбна зараз забіць гэтага ворага абавязкова, каб ён не ад пагібелі помер. Усё нормально. 10 здароўя, каб здам. Мяхі што даюць? Паляпшаюся карты, якія выбіраюся на руку ў першым ходзе. Неблага. Страх. Прычыняе 7 пашкоджання, накладае 1 без абароннасці. Блин, полепшаную бы.
Ну, для цямнаркі чарвяк рэальна праблема. Ну, я неяк забыўся навошта гэта. Ён даволі душны. Яго зручна забіваць, калі ты можаш шотаць літаральна яго кавалак які-небудзь. То бок, ну, тип, кожны ход. Яго складана забіць адначасова. Я, звычайна, за персонажаў... Это у мяне птушкі цікаюць, так. Акенка адкрыта, і мне прям... Я не жадаю яго закрываць, таму што свежае паветра ідзе, і вось такое. Але птушак тут да халеры прям. Тут дзіўна, што салав'я не чуйна. Ну, зараз не час, правда. Але салав'і тут ёсць. Каточкі, блін, і каточкі просто чмуряюць ад гэтага. Я вось думаю браць выпадковую картку, якая становіцца эфемернай. Просто эфемерныя карткі зараз моя асноўная, тып, прикалдэс пакуль. Давайте вось кліч пустэчы. Будзе няхай. Варажыць 3 разы, атрымаць доўг і прадказаць. Вось, ну, разыходжанне ў кантэксце. Тут варажыць, тут зрабіць прадказанне, а гэта адно і тое ж робіцца. Ну, праблема перакладам. Птушак зараз не бачна, то бок каты не сабраліся, але гэта, ну, калі птушкі прылятаюць, каты назіраюць, так, вельмі цікавы тэлевізор у іх. Давайте доўг, вось гэты. Предсказание 6 разов зробим. Это выглядае прикладно так. У меня невеличкая штука, поле, на яким я могу заполнять, ну, это самое, поли. И великим предсказанием я могу зробить вот так. Вот так. Там сверху неведомо что. Вот так. Вот так. И вот так. А, яшчэ один застаўся. Ну, давайте вот эту сверху. Золото, зелье кайданоў, шчаслівы тонік, распаленая энка. Што раз, калі вы дадаеце карту атакі ў сваю колоду, паляпшае. Ну, ўжо пазнавата для гэтага. Форма жняца. Можна ўзяць яшчэ одну форму жняца. Я возьму яшчэ одну форму жняца, я шалёны. Бля, мне не пашасціла тут бойка. Чтобы мне такого зрабіць тады? Гэта ноу-брейнер. Это ноу-брейнер. Згубіце ўсе 7 моцы. Я буду зараз просто дае один буфера. Вось гэта мне патрэбна. Вось так, пойдем праз забарону. Вось так, нормально. Я зараз прям зусім не чакаў, што вораг будзе прям атакаваць мяне. Так, я магу забіць яго. Не магу, не магу. І абараніцца ад яго я не магу. Калі я нанясу яму 12, калі я накіну яму без абароннасці, то ён усё роўна праб'ецца да мяне, правільна. Мне абавязкова патрэбна згуляць вось гэта. Мне абавязкова павінна згуляць вось гэта. Таким чынам я заблокую атаку. Але зараз я магу альбо атаку правесці, альбо дадаткова палепшыць сабе бойку на потым. Гэтага я рабіць не буду. Я атакую вось гэтага чала. Мне патрэбна затопчыць жучкі. Так мы зараз да боса не дойдем. Ёсць верагоднасць. Вось гэта, аслабіць гэтага ворага. Ужо абараняюся ад яго, але ёсць яшчэ другія. Вось так яму аслабіць. Мне засталося яшчэ 2 брані. Так, я блакую у выніку. Мне патрэбна заблакаваць 21 пашкоджання. У ідэале. Але у мяне ёсць костусь. І таму зараз выбар. Я магу альбо костуся вось так абараніць, і поўнасцю мы ніякіх пашкоджанняў не атрымаем. І дабіць вось гэтага чала. Цудоўна. Нормально, яшчэ выцягнем. Вось гэта задні вельмі паляпшаецца вельмі хутка. Трэба яго як мага хутчэй дабіваць. Непакорам. І просто атакамі, па сутнасці, закідваць яго. Добра, ёсць. Жняца нават няма сэнсу гуляць, таму што я падстаўлюся і памру проста. Кожны раз, калі я магу гэта зрабіць. Так, 10 пашкоджання. Вось гэта па сутнасці я заблакаў зараз 15 пашкоджанняў сабе.
Вартаўніцу магіл. Давайте. Это я жадаю. Гэта у меня будет 12 пашкоджанняў недастаткова. Это 12, гэта 12. Усё слабавата. Давайте безабароннасць кінем у яго. І вось зараз я даб'ю яго. Там з запасом нават уже атрымалася. Костосі наносить 13 пашкоджень, накладає 3 безабаронності на усіх противників. Не, може бути магійний вибух. Ось это возьмем. Как было со стосу скидывания забрать. Я думал, что у меня атрымаецца не лячыцца нават тут, каб даць сабе паляпшэнне перад босам, але зараз мы будзем яшчэ ўніку не поўныя на босе. І гэта можа быць бяда. І цудоўна, яшчэ першая рука абсалютна пустая. Я дадам сабе апорт вось гэты. Она будзе бесплатная. Кліч пустэча, ну хаця бы штосьці. Так. Ну, я адыгрываю усе карткі, але гэта бессэнсоўна. Ну, мне вельмі неўдалая першая рука выйшла на босе гэтым. Набіраем на одну картку менш. Это дрэнна для мяне. Мне карысна дабіраць як мага больш. Але пашкоджанняў я таксама дазволіць сабе не магу. Тады бяром... Ён накладаны на мяне дэбаф. Статус нейкі. Давайте вось гэты статус. Не розуму. Менш картак будзе. Але буду вось зараз сяброўства. І мы будзем атрымліваць сабе больш энергіі. Больш будзем адыгрываць. Да, вельмі складана будзе. Нас па сутнасці ён разваліць хутчэй за ўсё. Таму што мне ўжо патрэбна яго прям лупіць вельмі моцна. Ён вельмі хутка скеліцца, а гэты персонаж, за якога я гуляю зараз, ён не вельмі моцны ў гэтым. Эфемерная лаўчка душ. Не. Давайте форму жняца. Светляка. Мне ўсё роўна няма блока ніякага, то бок гэтыя ўсе пашкоджанні я атрымаю. Давайте душы паглядзім. Во, непакора. І вось так зробім. Вось, заблокаваліся, мне падшчасціла. Душы выцягнулі ўвесь геймплей. Адсячэнне. Эфемерна прычыняе 11 пашкоджання, дае душу у ваш 100 здабору, руку і 100 скідання. Няблага. Але я зраблю вось так. У мяне яшчэ няма попелу, так. Блин. Тады мне придется вось так адыграць і за кожную эфемерную пашкоджанне. Оп. Жесть, ён будзе скеліцца. Мне патрэбна, я ў гонцы бясконцы з гэтым чалам. Добра, што зараз ён не атакуе. Вось так. Вы не можете разыграць больш за 3 карты ў кожным ходзе. Гэта дрэнна таксама, але і пашкоджанне сабе я атрымліваць таксама не магу. Давайте вось так пакінем. Ляноту возьмем. Не больш 3 картак за ход. Дух попелу must have. Гэта must have. І зараз застаецца апошняя картка, якую я магу адыграць. Я возьму костуся, каб заблокаваць пашкоджанне. Альбо вось гэтую эфемерну не прадзяўбаць. Давайте. Пашкоджанне і атрымаю лыч сабе. Усё дрэнна. Зараз гэта бясплатная картка не настолькі добрая ідэя. Зараз эфемерныя ў першую чаргу ідуць. Ёсць. Вораг нанесе 6 пашкоджання, так. Дабраць картку можа быць. Давайте яшчэ ось эфемерную. У меня засталась 3-я картка, якую я магу скарыстаць, і гэта была бы сякера, мне падаецца, ідэальны варыянт. Бо дадатковую картку дабіраць сэнсу няма.
Касцявыя скепкі эфемерна. Калі кастусь жывы, ён прычыняе 9 пашкоджанняў усім ворагам, а вы атрымліваеце 9 брані. Кастусь памірае. Ну, дарэчы, гэта няблага было бы згуляць зараз. У мяне ёсць эфемерныя яшчэ і 2 эфемерныя і метамарфозы. Метамарфозу мы гуляем, таму што гэта прям моц. Непакору мы таксама гуляем, таму што гэта да халеры брані. Я ўжо заблакаваўся, можна нават кастуся не губляць спакойна. І давайте павешанню. Вось такой мой набор на гэты ход будзе. Ворог стаў мацней. Оживление эфемерное выкликает 20 и спаливается. А давайте. Ось так. Один раз, але у кастуся плюс 20 здоровья, это прям кайфово. Вось гэта будет плюс 38, это прям видовочная штука. И далей, каб не губляць эфемерную картку, вось так вось робім. Зрабіць выбор зноў. У кожным ходзе дае на одну... Зараз нормально, меньше энергии, потому что зараз мы все равно шмат не можем адыгрываць. Так, у мяне ёсць марш смерти, прычыняе 6 пашкоджання, прычыняе на 3 пашкоджання больш за кожную карту, дабраную падчас гэтага ходу. Не тое. Вось гэта 11 пашкоджання няблага. Захоп з глыбіні 3 на 13, гэта 36. Гэта файна. 4 на 13 нават. Гэта добра, мы адыгрываем гэту картку. Я не павінен яшчэ адну адгуляць, так? Колькі мне яшчэ засталося? Одна адыграная, я магу яшчэ одну эфемерную адыграць. Вось так, у меня будзе дадатковая броня, так? І адыгрываем гэта. Все, минус босс. Тяху ему накидывать. Просто жесть. Добро. 341 погибели. Босс помре на больше, чем на половину здоровья своего. Блин, ну вельмі дрэнныя карткі мне зараз выпалі. Не то, зусім не тое, што мне патрэбна. Ажыўленне можа быць. Вось гэта была неблагая картка, але у паляпшэнні што яна? 25 даем. Ну, конечно, узмацнёны кастусь гэта весел. Просто яшчэ трэцяя форма жняца у мяне ў калодзе, гэта абсолютно абсурд. Агульны лёс сабе моц зніжаць таксама не вельмі круто. Давайте ажыўленне, просто потому что две другие мне прям не патрэбны зараз. Калі б я праз кастуся гуляў, гэтае згубленне сілы, гэта не такая праблема. Першая картка, якую вы разыгрываеце, у кожным баі разыгрываецца дадатковы раз. Гэта можа быць супер моцная. Гэта вось, калі б у мяне былі... Lucky Tower Ultimate. На Lucky Tower Ultimate отправляецца колькі? 1000. Дзякуй вялікі. Калі б у мяне была картка, якая была бы типу самага пачатку, ну, там, initial, то, мне падаецца, нават я такую не магу мець. Я просто няма такіх картак зараз. Пачатковая, вось она. На пачатку вашего ходу дае у вашу руку одну выпадковую карту, і она становіцца эфемернай. Ну, гэта две эфемерныя карткі, гэта не настолькі моцна. Я сумнеюся, што у мяне ёсць нейкія такія, якія могуць праз паляпшэнне быць пачатковымі яшчэ. Так, это ўжо паляпшана. Не, нічога такога. Добра, першы варыянт не... гэта такі гэмблінг першае, што я лепей не возьму. Я возьму толькі ў тым выпадку, калі астатнім не спадабаюцца. Молот войны. Што раз, калі вы забіваеце элітнага праціўніка, паляпшае 4 выпадковыя карты. Справа ў тым, што у трэцім акце элітныя ворагі, па-першае, іх усяго я магу забіць 1, 2, ну альбо вось так, 1, 2, ну альбо вось такім шляхам. То бок 2 ворагі. 8 картак палепшыць можна у лепшым выпадку, калі я не буду паміраць просто. Глядзім, наколькі бяспечны гэты маршрут будзе. Зараз мы вельмі асцярожна будзем. Гэтыя маршруты вельмі небяспечныя. Я не адолею 2 эліты. Я не адолею. Одну, можа быць. 2 не. Размяшчэнне кастроў такое дрэннае, што мне не пашчасціць просто. Не, як жа дрэнна. Усё не падабаецца. Тут усе маршруты амаль дрэнь. Вельмі неўдалая мапа. Добра. Другі варыянт таксама не варыянт.
Ну, не вельмі. Заклінае 3 выбраныя карты атакі з вашай калоднай інстынкт. Пашкоджанне гэтай карты падвойна. Гэта мы бяром. Мы абавязкова бяром гэта для павешання. Просто прям, ну, не, мы прям, просто прям бяром. І далей патрэбна падумаць, можа быць, гэта будзе пойдзе на абаронцу, альбо вось на каменную лавіну. Fear and Hunger. На Lucky Tower у нас 1000 отправился, а потом на Fear and Hunger яшчэ 5000. Дякую вялікі, Тэнчык. Дякую вялікі. 3 бумеранг, 100%. Павешанне без пытанняў. Камень ён не атака. Тады вось так і захоп з глыбінь. Вось так вось. Просто прям адшмурэць, як будзе круто. Вітаю, Вершевіч. Вітаю. І... Ну, давайте. Ёсць маршрут. Мне патрэбна патраціць грошы, у меня 360 золота, таму нам патрэбна наведаць гандляра альбо тут. Я абіраю правы варыянт, таму што злева бясконцыя бойкі, мне столькі боек не патрэбна. Я там дакладна памру. І я зараз насамрэч не толькі моцны, мне не толькі моцны білд нейкі. Таму боек мне патрэбна ў гэтым акце пазбягаць, наколькі гэта магчыма. Але патраціцца я сквапны і я жадаю патраціцца. Мы пройдзем так, абыдзем вось гэтую элітку тут, там мы пойдзем вось так далей. І тут мы згарнем вось сюды. І вось такі шлях у нас будзе. Мы абыдзем усе эліткі. Замест таго, каб змагацца з імі, таму што я не думаю, што я спакойна іх у трэцім акце з такім білдом адолюю. Добра, пайшлі. Працягваеш перакладаць Крайзіс? Цудоўна. Дзякую вялікі. Дзякую вялікі за пераклад. Так, гэты вораг адно з двух. Альбо зрабіць метамарфозу адразу, 5 выпадковых карт, якія бясплатна будуць. Альбо адыграць каменную лавіну, якая... Блін, мне гэтага ворага патрэбна забіць як мага хутчэй. Давайте вось так. І я вось гэтую удотак гэты возьму. Ён моцны. Таксама эфемерны. Сяўба. 8 пашкоджання ўсім праціўнікам просто таму што. Паганіванне ёсць. Захопы з глыбінь у мяне ёсць. Это па 10 пашкоджання. Гэта будзе 2 разы просто так. Блин, у меня броні няма. А гэта 12 мне адразу ударыць. Улыч. Давайте, як не дзіўна, я на гэта скарыстаю зараз сваю вястунка смерти. Накладаю 21 пагібелі і 1 слабасці на ўсіх праціўнікаў. Давайте вось гэту дотку возьмем. І 30 пашкодження, правильно? Ён 4 пашкодження нанясе, 2 я гатовы выцерпіць. Хаця, в прынцыпе, што мне? Я ж магу яшчэ раз ударыць, правильно? На 14, альбо ўсё ж таки заблакаваць. Заблакую. Трошки больш асцярожна загуляем. Каб набыць Crysis 3 арыгінал, трэба аформіць падпіску EA Play. Просто ў будучыні хочу перакласці Crysis 3. Ага. А што за лухта? Ну, типу, з тым, што патрэбна набыць падпіску. Для таго, каб... Ну, типу, я нельга набыць. 7 пашкоджання б'е яшчэ раз за кожны іншы раз, калі ён атакаваў у гэтым ходзе. Ага. Добра. Губляйце 2 эмоцыі, дае дадатковую энергію. Альбо форма жняца. А брані ў мяне няма. Я яе ніяк не выцягну. Так. Лухта нейкая. Не падабаецца. Давайте гэта самае. Крадзеш сілы. Няхай будзе паляпшэнне картак там. Я згублю моц. Я скарыстаюся вось гэтай атакай і бразутам касцей замест формы жняца. Я ж занадта больш зраблю ў выніку. Блин, мінус 18 здароўя просто таму, што з карткай не пашанцавала. Час выйшаў, немагчыма абсолютна скарыстацца зараз. Сэнсоўна. Блин, альбо вось давайте форму жняца і павешанне. Я нейкі шалёны, я на халеры гэта зрабіў. Ну ладно, вораг зараз памрэ, але мінус 30 здароўя маіх. Навошта я гэта зрабіў? Трэця частка даступна толькі па падпісцы EA Play, там набыць не так, як проста. Лухта нейкая. Не падабаецца. Адмоўны пульс, дае 6 брані, 11 пагібелі. Давайте гэта. Лухта нейкая. Мне прям я вельмі паднашкодзіў сам сабе зараз. Вось. Падушку абавязкова, но не думаю нават. Гэта ўсё слаба.
Скіраваны удар прычыняе 12 пашкоджанняў, выберыце адну з 3 карт у вашым стосе дабору, каб пададаць яе ў сваю руку. Я лепей гаржет вот это возьму. И может быть... мне не хопит на скидывание картки. Ну ладно. Не хапило, так не хапило. О, гэта пачваркі. Не люблю их. Так. Гэта у нас яны цалкам 24 нанясуць, так. І мне вельмі патрэбна зараз гэта ось мы аўтаматызацыю абавязкова скарыстаемся. Я магу скарыстаць ажыўленне, але ёсць адна умова. Я не ведаю, ці яны гэта непрыемныя кусачыя скруткі, яны кожны раз, калі не заблакаваныя пашкоджанні наносяць, яны здымаюць максімальны запас здароўя. Маё пытанне, калі яны б'юць у кастуся, яны б'юць, ну яны не ў заблакаваныя наносяць, але ці знізяць мне яны мне максімальны запас. 35 картак колода. Ну вось нешта я карацей гэта перастараўся. Узмацняем кастуся, я не ведаю, як гэта працуе, зараз праверым. Не цудоўна, то бок атакі, якія наносяць у кастуся, яны не лічацца за у маё здароўе. Нормально. Я сквапну. Так, і мне вельмі складана, ну, спыніцца, не дабіраць карткі. Я амаль ніколі не спыняюся. Я ведаю, што не трэба так рабіць, але я так раблю. Так. Непакора яшчэ сюды. І што мы можам? Гэта будзе 10 пашкоджання, я магу падзаблакавацца яшчэ. Альбо кастуся выкрикаць яшчэ на 5. Я думаю, што кастуся гэта лепей. Больш доўгую будзе карысна. Там Konami козлы адключила свой онлайн-сервис у Беларусі, я ўсё хацела МГС-5 памацаць. Ага, окей. Я не ведаў, ну тыпу, мне падавалася, што... Адкуль мне... Чакайце-ка, у мяне 2 формы жняца, але мне што, іх 3? У мяне ж одна палепшаная была. Альбо не была. Блин, не, у мяне няма палепшанай. У мяне просто 2 такія. Лухтанейка. Пазбіраў сабе, карацей, лухтунейку чат. Некі дзіўны мне билд. Браць лавіну ці не браць? Меня просто могуць забіць просто за тое, што я тут такі смачны. Што пра Microsoft, што я пропусціў? Я мог лёгка праспаць, я 2 дні, типу, альбо працаваў, альбо адлёжваўся, ну, мне ўсё больше нічога не было. Вельмі непрыемна мне камбінацыя, я вам скажу, того, што мне ёсць. Я магу захопам з глыбінь. Ён 30 пашкоджання, ён даб'е аднаго з іх. А на мой выбар. Адзін наносіць 10 пашкоджання, другі 16. Ну, типу, відавочны выбар. І зараз наверх яшчэ адну моц. Ну, наадварот, моцы скидываю, але больш энергіі. Нормально. Билда у мяне няма. Ну, типу, у мяне не тое, каб... Гэта літаральна... На гэтым захаванні гэта першае праходжанне за цемнярку, і, па сутнасці, тут няма билда. У мяне абсалютна рандомныя рэчы. Таму тут 80... Во, бачыце, для чаго я яе палепшыў? У мяне зараз кастусь наносіць 88 пашкоджанняў. Просто, типу, за 1. Разумееце, якая моц? Билда няма, ёсць рандомны... Random bullshit go. Вось што ў мяне ёсць. 6 броні. Яшчэ энергію просто таму што. Таму што я шалёны. Пам. Нічога ім не зробіць. Добра, мы ніводнага здароўя ад гэтых скруткаў не згубілі. І гэта файна. Тыцканне плюс кастусь прычыняе 9 пашкоджання. Мне падабаецца. Прычыняе 11 пашкоджання, дадае ад душу плюс у стос. Давайте. Ачышчэнне неблагая як бы штука. Таму што які ў нас босс доследны гэтым. Блин, а у яго там 3 фазы, так, у гэтага босса. Што мне такога прыдумаць? Просто мне пад босса патрэбна рыхтавацца, у мяне нічога няма. У яго ёсць, па-моему, ёсць рэжымы, якім ён карткі стварае дадаткова, але ён не тое, каб пра статусы. У мяне просто вельмі слабая супраць боссаў статусных любых. Давайте тыцканне. Яно 9 пашкоджання просто фрішнае. Яны зачыняюць стадыю, у тым ліку, магчыма, ніндзя тэорі і компалшн. Студыя ў сэнсе. Ніндзя серія?
З халеры яны Ninja серии закрываюць. Яны літаральна прадставілі гэта самы літаральна дзень назад Hellblade. Гэта як гэта што? Яны забіраюць тайтл Ninja серии? То бок што далей будзе, што з Hellblade, я не разумею. Што за херня? Я зараз чмурваю просто. Я трошки згодны, я трошки разумею про Compulsion Games, так? Я разумею трошки про Compulsion. Яны не тое, каб штосьці... Ну, яны рабілі добрыя гульні, але гэта нішавыя, яны даволі. Але закрываць Hellblade, які яны літаральна робяць тайтлам, і гэта амаль такі адзін з унікальных, скажем так, тайтлаў у Microsoft, рэдкая рэч. Закрываць студыю, якая іх робіць, ну, я не ведаю. Я наогул свой гульнявы напрамак зараз знішчаюць. Не, ну, типу, я ведаю, што там поўнасцю нейкая лухта пачалася з гейм-аддзелам. Лухта нейкая. Што за хрень? Давайте вот на гэтых пагібелі накладзем за то, што Microsoft закрывае. І брані сабе накідаем столькі, што яны нічога мне не зробяць. Я, наверное, просто лясну, потому что я злы. Аркейн? Ну, блин, почекай, а прям закрываюць Аркейн яшчэ? Я разумею, што ў іх там, ну, типу, не тое, каб прям яны... Я не ведаю. Танненькая, карацей. Я нездаволены, чат. Каб вы ведалі, я нездаволены. Што я могу з гэтым зрабіць, блин? Хрэнненькая. Блин, 10 пашкоджання не жадаю сабе атрымліваць, але выбару, падаецца, няма. Самае адэкватнае ў гэтай сітуацыі каменчик уклікаць. На Microsoft зверху. Уявім, што гэта Microsoft, карацей, чат. Выпускаем пару. Вось гэта чэлы, і гэта чэлы з Microsoft. Менеджеры Microsoft. Я іх зараз прызямлюся камень. Адчуваеце задавальненне? Так, дух попелу 100%. Непакору, і хутчэй за ўсё. І вось так вось зробім яшчэ. Вось, і ў выніку 12 мы заблокуем. Одна картка толькі спаліцца. CEO. Ну, яны, бачыце, менеджеры сярэднія, аптымізатары, карацей, сраныя. Забяромся да выпускам Microsoft у студыі. Блин, так каб столькі у нас грошай было, я не ведаю, чат. Вы бачылі цэны, апошнім часам, наколькі цэны на студыі растуць, а? Ух, дорага. Ці варта мне гэтую картку? Давайте возьмем светляка і нанесем вось так. Дарэчы, па дарозе у мяне ёсць нейкі яшчэ крама нейка. Ну толькі крама перад босам. Ну, эліткай. Хрень. Не пойдем туды. Так, апаганьванне на смерць яму. І адразу у форму жнеца тады уйдзем у яе. Зараз каменчик, карацей, за нас всю працу зробіць. Глядзіце, пачынаецца наступны ход. Хопа-хопа, мы выцягнулі карткі зараз. І каменчик приземляецца. Дыщ. Мінус 1 робот. Так. Зараз абавязкова ўсе эфемерныя. Крадзеж сілы. Не, давайте метаморфозу. Вось так зробім. Яшчэ плюс 5 картак бесплатных. На ўсю бойку. І вы зараз крадзеш сілы. Просто Microsoft баяцца, што Google забярэ статус галоўнай карпорацыі зла. Я зразумеў, так. Як так-то, як яны пасмелі. Прычыняе 7 пашкоджання, прычыняе на 2 больш пашкоджання за кожную душу ў вашым стосе спаленага. А я не тое, каб шмат душ спаліў. Так, 0 іх у вопле спаліў. Да, гэтую добра было бы адыгрываць, просто таму што можна. Ён там усё роўно памрэ. Давайте возьмем... Што мне там... Што мне па энергіі-то? 2 энергіі. Штосьці на 2 энергіі. Давайте вось гэтую эфемерную. Ну і ўсё, я на яе, ў прынцыпе, вось так можна адыграць. Просто таму, што магу. Яны я буду паміраюць. Пам-пам. Мінус.
Это моя погибель наклалася. Вітаю, Волчар, вітанчики, вітанчики. Каса причиняе 13 пашкоджанняў, заўсёды павялічвае пашкоджанне гэтай карткі на 4. Але назаўсёды гэта круто. Праблема ў іншым. Гэта не пачатак гульні. Мне патрэбна нешта, што будзе прям моцна. Давайте сяўба гэтую возьмем. Я іду праз абожых на яшчэ і гэтыя. Што не так нешта... Добра, што рука добрая у пачатку. Неблагая. Абожухна. Я толькі гэтых самых. Блин. Тут есть 26 пашкоджання, просто так улыч. Але ёсць, мне трэба заблакаваць гэта неяк. Мне патрэбна маё здароўе. Робім так. Гэтага мы можам аслабіць. З гэтага мы просто статус дымем зараз. У мяне зараз дастаткова брані. Я адыграў усе свае эфемерныя. Далей я бяру яшчэ адзін энергія і наношу. Я магу 30 пашкоджання кінуць. Першы заблакую большую частку, а вось кубічны механізмус ён якраз такі... Блин, альбо аўтаматызацыю атрымаць сабе. Блин, не, лепей. 30 пашкоджанняў не кожны раз можна нанесці просто так. Все, нормально, заблокаваліся. Дата-цэнтры вылезлі. Ну, блин, капзда. Не, ну... Мне больш за ўсё шкада Аркейну ў гэтай сітуацыі. Ну, прям... Я з Сенуя увогуле не зразумела, таму што яны літаральна вось-вось прадставілі, што о, глядзіце, мы збіраемся выпусціць новую частку ў серыі. Мы закрыем студыю. Тыпу, вы не закрываеце студыю адразу пасля трэйлера. Вы альбо трэйлер не паказваеце, альбо я не ведаю. Ну, тыпу, для мяне гэта настолькі лютая нейкая хрень, што я прям у шоцы просто, абсалютна чат. Так, яны нанясуць цалкам 10, 21, 32 пашкоджання, так? У мяне ёсць блакіраванне толькі 3 пашкоджання, то бок 29 мне патрэбна неяк заблакаваць. У мяне ёсць меланхолія, якая будзе каштаваць мне ўсю браню. У мяне ёсць ажыўленне, якое дасць мне 20, але гэта зноў жа на ўсё, што ў мяне ёсць. А там правая рука не ведаю, што збіраецца рабіць левая. Не, ну просто, тыпу... Гэта праўда, просто дзіўна, што ну такія штукі тыпу праекты бягучыя трэба. Не, ну я ведаю, з карпаратыўнай Амерыкай я шмат стасункаў меў і маю. Таму я разумею, што там такая херня, гэта не тое, каб дзіўна, я вам скажу. Просто мне так шкада і мне крыўдна, таму я не згодны з тым, што трэця частка Сены патрэбна, другая частка файная, але трэця выглядала нават на трэйлеры як спробу выцягнуць грошы просто. Агрэйны танга закрылі адразу, нам трэба больш гульняў як Hi-Fi Rush. Гэта просто капзда. Тыпу Hi-Fi Rush ачмурэнейшая просто гульня, якую я абыраю просто ўсім. Але ну нейкая хренацень, карацей. Глядзіце, я на гэтым ходзе не тое, каб штосьці адэкватнае магу зрабіць, толькі максімум паспрабаваць змягчыць сабе удар у лыч і ўсё. Вось маё тыпу змяншэнне пашкоджанняў. Больш нічога я не раблю. Усё, што крутое можна было загуляць на папярэднім ходзе, яно не гуляецца. Так, 22 пашкоджання. Вось няблага было бы, канешне, паляпшэнне на вось эту картку здабыць на абаронцу, але ў мяне няма магчымасці пабараняць што-небудзь. Давайте вось так. Так, студы рабілі не банальныя гульні, іх запхалі ў геймпас ты маеш на ўвазе. Задралі цэннік на іншых платформах і такія нешта продажы не вельмі. Ну, я скажу, што так, тут паказальнік таго, што ў прынцыпе ў іх геймпас ну нешта не ідзе. Гэта, дарэчы, ворагі да халеры проста. Пашкоджанняў нешта нанясуць мне. Я магу дабіць гэтага чэла? Не магу, так, у мяне не хопіць пашкоджання. Давайте вось тады так, па ўсім. І на гэтым спынюся. Я не заблакуюся пашкоджання, якія на мне нанесуць. Блин, яны вельмі балюча мне нешта накідаюць за гэтую больку. Ау. Я кажу, трэці акт, хутчэй за ўсё мы бы не адолелі, прям адразу было бачна. Што вельмі балючы дзянек. Так, гэта мінус. Хаця бы так. Гэтага аслабім.
І у мяне застаецца толькі на блок. І ўсё. Я нават не магу крупныя карткі нейкія згуляць, таму што мяне занадта агрэсіўна атакуюць. Во, меланхолія нарэшце стала бясплатнай. Можна блакаваць колькі заўгодна. Гэтага добра было бы забіць нашага. Давайте вось так зробім. 12 пашкоджання. Раз. У мяне, ў прынцыпе, хопіць зараз заблакаваць абодвух, так? Тады я просто б'ю у правага і працягваю біцца далей. Зараз я перамог ужо. Мне яны нічога не могуць зрабіць. Я просто буду настаковывать броню хутчэй, чым ён мяне будзе біць. Толькі я гэта сказаў, адразу стала дрэнна. Правильно? Правильно. Ну, што я чакаў, правильно? Зараз мяне праб'юць, якраз. На 2 здароўя. Пам. Ён просто расце ў моцы кожны ход, а я забіваю занадта павольна. Вось такая вось кранацень. Вось гэта дакладна яго заб'е. Там яшчэ з запасом можна было накідаць. Эх, я вам скажу, хрень у вас атрымлівае, у нас атрымліваецца. Так, на наступным ходзе выклікае 3, дае 3 энергіі. Давайте так. І энергіі часу не хапаем. Добрая ідэя была ісці не на элітак, просто праігнараваць іх усіх. Што гэта у нас? Разыгрываю карту, што каштуе 2 энергіі, а дае 2 броні. Там 4 броні, неважно, карацей. Колькі? 2 яна? А дзе яна? Я яе не атрымаў. Што? Дзе? Чаму я яе не атрымаў? Я не націснуў яе? Я што? Пачакайце-ка. Чаму яе няма? Чаму я не бачу? Я што? Як так здарылася? Чаму яна не далася ў спіс рэліквій? Гэта можна ўвогуле не атрымаць яе, тыпу, ўзнагароду? Я, можа быць, час часу так рабіў раней, просто не заўважаў? Выйдзі зайдзі. Так ужо позна, я ўжо на наступнай лакацыі. Халера, я не атрымаў рэліквію. Яе патрэбна выйсці зайсці з гульні? Давайте. Просто я не ўпэўнены, што можна не атрымаць. Няма такога. Яе просто няма. Давай прямо выйдем з гульні. Просто я не думаю, что с куфара можно пропустить реликвию, типу не взять яе. Это, по-моему, не опция увогуле. Я зараз трошки ачмурив. Просто яна мне потрібна, ну, типу, я би хотів її мати. Ладно, яе был. Нема яе. Просто нема. Там шлем таки был. Нема яе. Локація, так справа у тим, що я на наступную вже перейшов. Дадаць карту неуклюду ў колоду, трымаць выпадковую реліквію. Давайте вось гэта. Карту з ударом у нас пачыняюць на 3 больш пашкоджання. Ну, такое сабе зараз. Уже не вельмі актуальна. Неблагая реліквія, просто што не для гэтага персонажа і не ў гэтым моманце. Часам. Так, дух попелу. Абавязкова. Гэта абавязкова. Гэта у гэтага дальняга ударам, таму што ён будзе непрыемны потым. Вось так і вось так. Ён будзе у нас броню красці. Мне трэба яго больш здароўя трошкі, трэба яго будзе забіваць. Вось гэта. Пам. Нікая абарона ў мяне не аб чым. Ай-яй-яй. Зараз яшчэ раз балюча будзе. Ау. Зараз ужо пытанне хутчэй у тым, каб дацягнуць да гэтага. Давайте кліч пустэча. Тут не тое, каб мне патрэбна штосьці шмат рабіць, яны толькі бафацца будуць, а ў мяне атак няма. Я не ўпэўнены, што я да боса дабяруся так-то. А тут яшчэ і такая жесть нейкая. Чым будет мне бы шотнуть таго справа не атрымаецца, правильно? Адзін слабасцей пагібелі, вось гэта згуляем. Вось гэта брані яшчэ накідаем, колькі зможам. Ці ёсць верагоднасць, што калі я выцягну штосьці? Не, няма нічога карыснага. Ну ладно, атрымліваем. Правая зараз памрэ, хоць і прабіваецца да мяне.
Цудоўна, хаця б броню вярнулі сабе. Пам. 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 Усё. Это мертво. Адмоўны пульс. 6 броні зноў пагібель. Палепшаны ён вельмі неплохім. Так, форма жняца, таму што нам далі такую магчымасць на першым ходзе. Не халеры слізі накідаў. 10 картак слізі просто сабе. Пум, улыч. 16. Так. Чтобы я такого мог зрабіць. Гэта. Хацелася б накідаць сабе розныя сілы і усці, ну блин, абарона мне таксама, абараняцца мне таксама патрэбна. Я буду абараняцца, можа быць. І на одну ўсё ж такі. Давайте вось сяброўства скарыстаем, адзін здароўя сабе згублю, але бонусаў значна. У меня ж ёсць, блин, дакладна, у меня панцыр ёсць, крыху. Мне гэта ратуе. У меня крыху ёсць панцыр, які дае мне з самага пачатку бойкі ёсць крыху. Так. Абавязкова гуляем усе эфемерныя. Это занадта моцна. Давайте вось так. Нейкую... Хацелася б, конечно, нанесці нейкіх пашкоджанняў моцных, але нічога такога не бачу. Так, 33. Не падабаецца мне гэтым. Аслабіць. Пашкоджанне. Гэта абарону дадаткова абавязкова. І вось гэта, каб выцягнуць больш картак на наступным ходзе. Шмат чаго я не заблакую. Падавалася, столькі картак на абарону, нічога своечасова ніколі не з'яўляецца. Во, 8 энергій на ходзе. Каменная лавіна, каменная, гэта самае у нас. Як он? Форма жняца 2 разы у нас, дарэчы. Кожны раз, калі мы носім пашкоджанне, мы будзем у 2 разы больш пагібелі накідваць. То бок зараз у яго 30, мы адзін стрык робім, яго 48 пагібелі. Цудоўна. Вось гэта і ось так зробім. Што я ў руку? Я магу сабе стрык яшчэ раз у руку ўзяць. Дзе ён? Дзе ён? Тыцканне вось гэта. Вось. Пум, і яшчэ раз. Тыцкнуў 2 разы. 7 на 4. Гэта 14, 28. Да, халеры. Не падабаецца. Это у мяне? Это у мяне. Дайте момент. Оверсайз дека. Ну, я специально такой збирал, каб мне... Ну, яна як бы дека... Нормальная дека. Все нормально, все порядку. Гэта самае, крыцей, забыўся, што мне там дастава для котоў была. Зараз привезли розныя штукі. Так. Гэта будзе 20. Мне патрэбна... Давайте яшчэ падзаблакуем. Вось так вось. І далей... Раз, і 2. 40 пашкоджання. Цудоўна, вораг зараз памрэ. Просто справа ў тым, што я на него зараз 40 пашкоджання, але яно падвоена на 2, і гэта 80 пагібелі. Пагібелі зараз просто да халеры. Прям.
Лічаныя дні дае 6 энергій, у гэтым ходзе карты каштуюць на 1 энергію больш. Это можа быць карысна, гэта рэчы. Расплюшчванне кастусь прычыняе 16 пашкоджання, каштуе 0, калі кастусь ужо атакаваў. Верагоднасць таго, што я зараз, я ж не проста кастуся гуляю, давайте лічаныя дні, у мяне вельмі дарагія карткі ўсе. Не варыянт. О. Яму маятнік, а мне пояс з зелямі, гэта не тое. Талон на абед, якар. Мне патрэбна, я дам зараз, гандлярам мы не наведаем до конца, таму гэта хутчэй за ўсё ён. Так вось, бяром, карацей, якар возьмем сабе. Вельмі выратуе нас зараз. Вось, і палячыліся. Усё, апошні босс. Хутчэй за ўсё лухта поўная будзе, але мне самы просты дастаўся, мне падаецца з усіх. Я, правда, не ўпэўнены, ну, для мяне ён звычайна самы просты. Просто можа быць адваротны эфект трохі. Давайте, вось, усе спрытнасці зелі вып'ем. Это будзе дадатковы брані просто да халеры. Ой, вось, 2 пашкоджання, 12. Астатняе пофіг. Так, што у нас? У нас эфемерная ў першую чаргу. Потому что яна для нас важная. Без павешання мы... Вось яшчэ эфемерная. Просто must-have яны. І тут пытанне. Альбо прыняць у лыч гэтае пашкоджанне, альбо разганяць павешанне сваё. Павешанне патрэбна разганяць, я думаю. Прям варта. Яно будзе вельмі моцнае. Яго патрэбна будзе яшчэ са стосу адкіду выцягваць. Так. Вось, 50 пашкоджанняў, гэта забівае першую фазу гэтага босса. За 2 карткі яго забіў літаральна, можна сказаць. Далей, аўтаматызацыя нам спатрэбіцца, і ўсё. Ён перазапускаецца, гэта яго другая фаза. На гэтай фазе ён будзе замешваць одну картку рана ў ваш стол скідання штораз, калі вы атрымліваеце незаблакаванае пашкоджанне. Ён наносіць шмат пашкоджанняў. І ў мяне няма нічога гэткага. Мне патрэбна заблакавацца будзе. Давайте на парозе смерці. І буду біць. Мне было бы файна, конечно, мець гэтага самага як он, форму жняца. Але верагоднасць гэтага такая ўжо мелкая, што я нават не спадзяюся. Каменная лавіна. Не будзе каменная лавіна. Дадатковая энергія будзе. Выбух будзе. Я магу зараз згуляць альбо павешанне, які будзе яшчэ мацней. Альбо зараз жа выцягнуць сабе меланхолію, каб абараніцца ад яго. Меланхолія дасць мне абарону на... яна дасць мне абарону на 17. Гэта недастаткова. Ну, там плюс будзе яшчэ 4, будзе 21, але гэта не тое. То я мог бы... Мне патрэбна нешта выцягнуць. Во, давайте лічаныя дні. Але гэта не дае брані мне. Блин, гэта не блага, але не дае брані, не халеры. Мне нешта на броню реально патрэбна. Альбо вось гэта непакору якой-небудзь. Ну, хочацца нешта моцнае выцягнуць, тое, што зменіць сітуацыю. Меланхолія 17, гэта будзе 50 пашкоджанняў. Я не заб'ю яго за гэтага. Павешанне... яно знялася, калі я паміж формамі. Калі фаза змянілася ў босса, павешанне раптоўна стала слабей. Лухта. О, вось гэта, мардоўны дотык будзе, мінус моцы. Як жа моцна гэта яго падрэжа. І зараз гэта раптоўна 40 пашкоджання, гэта 12 пашкоджання. Я прям усё заблакую, абсалютна. Цудоўна. Абсалютна ў 0 ушло. А вось зараз у яго будзе яшчэ 50 пашкоджень. Цудоўна. Лухта нейкая. Не падабаецца. Так, попел. Раз. Метаморфозы 2. Гэта 3. І тут пытанне, ну, 5 дадатковых здароўя заблакаваць гэта нічога не зменіць, але гэта 50 пашкоджання. Блин, ну давайте ось так зробім. Все ж таки. Лухта нейка. Зараз будзе балючым.
Мінус палову здароўя. І 4 карткі раны. Блін, я яшчэ мацней стаў. Праблема вось цямнаркі у тым, што калі у вас няма вам патрэбна неяк прадумваць, каб у вас было чым шкодзіць далей. Таму што зараз я занадта мала пашкоджанняў наношу. Вось, гэта реально мало. Я павінен наносіць больш, інакш я тут скончуся. Ну, таго не варта. І пагібелі я недастаткова настаковываю. Зараз 70 пашкоджання. Вось кожны раз становіцца мацней і мацней. Мне патрэбна становіцца мацней, чым ён становіцца мацней. То бок, хрень. Кастуй жывы, наносіць вось, і атрымаць трэнс пашкоджання. Все. Потому что все равно без разницы. Загулять все картки. Просто все, что есть. 53 я настакаваў брони. Зараз 80 пашкодження. Жесть, но я просто не поспеваю за ім. Вось гэта. Зноў Кастусь памірае. Магільны выбух. Мне патрэбна штосьці, чым я магу. Тут няма нічога. У меня стосі скіду хрень нейкая. Не падабаецца. Вось ослабім хаця бы. Лухта нейкая. Давайте. Вартаўніца магіл. І мне застаецца одна. Я магу сабе за 0 штосьці згуляць тут. Касцевыя скепкі няма, яна зараз другі раз не згуляем. Меланхолію можна яшчэ сабе выцягнуць. Яна зараз нічога не каштуе. З-за таго, што Кастусь некалькі разоў помер. Вось, я зараз заблакую усе пашкоджанні. Жесть. І зараз будзе 90 пашкоджання. Чму ранейшы просто. І я выцягваю нейкую лухту яшчэ. Рэнь. Ты, чел, павінен памерці. Просто павінен памерці. Я максимум табе магу нанесці 24. Ён мяне зараз заб'е. На гэтым ходзе ён мяне забівае. Я выцягнуў не тую руку і ўсё, і капзда. Ну, гэта смерць. Нават я калі разгуляю ўсё, ён не памрэ, а мне нанясе больш пашкоджанняў, чым я магу вытрымаць. 90 мінус. Усё. На апошнім босе. Таго. Ну і ладно. Я амаль прабіўся. З першага разу, з першага заходу. Глядзіце, гэта гісторыя сусвета, але з таго, што гульня ў раннім доступе, гэта рэальна малюнкі з пейнта. Мне прям гэта так падабаецца. Вось. І па-краху у нас вось адкрылася новыя 3 карткі для гэтага персонажа, напрыклад. Яны могуць выпасць. Байкі са шпіля. І у нас з'явіліся новая лакацыя з'явілася на выбар на першым паверсе, по-моему. Так, яшчэ. Справаздача аб інцыдэнце, і тут, карацей, вось людзей тут позабівала. Вельмі прыгожа намалявана, мне падабаецца гэты пейнт. Так, і новыя 3 рэліквіі. То бок вось так гульня і працуе. Кожны раз, калі ран скончваецца, мы атрымліваем сабе яшчэ дадатковых штук на наступны забег. Давайте не за цямнарку, давайте за каго іншага. Давайте... Я беру випадковага, але калі гэта будзе цямнарка зноў, я просто перезапушчу. Просто каб у вас не было такое, што у вас одно і тое ж вы назіраеце. Во, у мяне Ironclad. Броненосец. Броненосец гэта ваш стандартны ваяр, самы дэфолтны. Толькі ён гуляецца, у яго ёсць трошкі дэманічныя формы і там тэматыка дэманаў. Вось такая хрень. Одно выпадковае зеле і одна картка ўзнагароду. Давайте ператварэнне карткі. Давайте удар ператворым. Полымяны пакт. Што ён там яшчэ раз дае? Спалівае одну картку, вы дабіраеце дзве. Ну, такое. Для пачатку вельмі слаба. І ў пэўны білд толькі ідзе. Ну да ладно. Што ёсць, то ёсць. Будем пробивать с самого початку. Пошли слабые вороги. Ось так. Я забываюся, у яго ж лячэнне. У яго адрозненне ад цямнаркі ёсць убудаваная, ну як у яго адразу даецца рэліквія на лячэнне.
А гэта значыць, што пасля кожнай бойкі ў адрозненне ад іншых персонажаў ён просто лечыцца. Пры гэтым лечыцца на 6 здароўя, што можа быць і не тое, каб шмат, але калі вы плюс-мінус асцярожна гуляеце, і насамрэч за яго можна гуляць значна агрэсіўней, чым за астатніх. Ёсць свае плюсы. Давайте спалім одну картку і пагляджу, што мне яшчэ дабярэцца. Я магу дабіць гэта? Не магу. Тады броню. У яго ёсць цікавы білд, напрыклад, праз знішчэнне свайго ж здароўя. Типу, калі карысней самого сябе біць, чым ворага. О, гнеў, моя любимая картка ўвогуле. В прынцыпе, ва ўсёй гульні. Асабліва, калі палепшыць. О! Дадатково брані. Няхай будзе. У яго даволі праблемна з бранёй, звычайна. Калі вы не робіце білд праз браню. Калі вам не пашасціла, тому што, блин, білд праз браню тут такая лухта. Гэтага ранклада можна сабраць простое, што ён будзе набіраць максімальную колькасць брані і потым біць гэтай жа бранёю. Это цудоўна працуючая штука, калі вам шчасціць на картке. Я, не гледзячы на тое, што ў асноўным захаванні разблакаваў усё у яго, мне ні разу гэты збілд не сабраў у гэтай частцы. Першае я збіраў яго кожны другі раз. Ось, і тут мне не шчасціць просто. Так, куды б нам пайсці? Нам бы палепшыць адразу картку гнева, таму я пайду насамрэч вось такім шляхам. Чым раней палепшу, тым будзе мне прасцей. Я жадаю з эліткай пазмагацца, таму ідзем сюды. Зеле зіходкай вады спаліваю вашу руку, вы дабіраеце не лінза, вось лінза. Я штосьці прадзяваў? Зараз калі дадзеце ў калду карту, што дае броню, заклінае яе на увішнасць. Добра. Павялічвае даваную гэтай карткай броню на 2. Это вельмі круто ў пачатку было зараз атрымаць. Крутая реліквія. Ну, тут я нават не заблакую ні халеры. Трупны смоуш. Бам. Раз. Два. Чым крутая картка гнеў? Я сказаў, што яна крутая. Тыя, хто гулялі, і так ведаюць, што яна робіць. Але глядзіце, у мяне одна такая картка была. Кожны раз, калі я разыгрываю, я атрымліваю копію гэтай жа карткі. І гэтай карткі каштуюць нічога. Таму я вельмі жадаю яе палепшыць. Таму што палепшаная яна будзе атрымліваць сваю ж палепшаную версію. Калі я змагу на яе накласці нейкія яшчэ паляпшэнне, ну, вось там злева зверху такія вось сімвалы ёсць. У мяне на абароне, напрыклад, зараз. То я сабе яшчэ атрымаю яе палепшаную версію з гэтымі жа штукамі, то бок яе можна разганяць, і гэта у вас можа быць уся калода гэтых картак, просто ўся. Вось мне зараз 2 гнева я уцягнуў, які бясплатныя просто сядзі ды гуляй іх. Так, жалезная хваля, дай 7 брані, прычыняе 7 пашкоджання, дасканалы удар я лепей возьму, можа. Дасканалы удар, картка, якая, дарэчы, калі ў перакладзе дзесьці ёсць памылка, то гэта будзе вельмі неправільная картка. Дасканалы удар прычыняе 6 пашкоджання, прычыняе на 2 пашкоджання, больш за кожную картку з ударам у назве, якая ёсць у вашай калодзе. То бок калі вось у мяне ёсць дасканалы удар, у мяне ёсць 4 карткі удар, і яна павялічвае сваю моц. Так у выніку яна можа расці, пакуль вы дабіраеце карткі сабе далей. Так, навала мне падабаецца. Агнявы бар'ер, дадаткова 2 брані яшчэ маем. Я у сумневах. З-за таго, што у мяне зараз ёсць гэтае паляпшэнне на 2 брані, гэтыя карткі вельмі смачна выглядаюць, як агнявы бар'ер, напрыклад. І яно яшчэ і танны будзе. Я магу ўзяць і то, і другое. Так, я возьму агнявы бар'ер і навалу. Цудоўна. І там знічка проста на яе была. Вось, і зараз мы гнеў. А навала будзе 1 каштаваць. Блин, не, я возьму гнеў паляпшаны. Занадта смачна. Так, навала і броня. Навала гэта сіла, якая будзе разыгрываць кожны раз у канцы хода, будзе разыгрываць выпадковую картку атакі з моёй рукі. Што не заўсёды добра, асабліва з гэтымі ворагамі. Я зараз у адказ сабе сам жа атрымаў пашкоджанне, таму што гэты вораг шыпы выставіў. Не гневайся, галава потым будзе балець. Цудоўна, давайте лупіць усё просто, што ёсць. Мне падабаецца.
Вось он наш, дарэчы, дасканалы удар, 16 пашкоджання. Альбо я магу падняць агневы бар'ер і заблакаваць гэта нахрен. Яшчэ брані падняць. Канец хода, пам, і аўтаматычна згулялася адна картка атакі. Яшчэ і форма дэмана ў пачатку. Ні халеры мне шчасціць. Зараз я тут усё разнясу, мне падаецца. Так, ну, конечно, навалу было бы добра зараз атрымаць, але я зараз шчыт падыму. Потому што яны ўсе атакаваць будуць. І няхай яны б'юцца сабе назад. Вогненны бар'ер б'е ў адказ кожны раз, калі мяне атакуюць. Але гэта, на жаль, толькі на гэты ход. Во, форма дэмана, альбо... Ну, давайте, форма дэмана, хрен з ім. Адгуляемся неяк. Што мне, дарэчы? Яшчэ 2 эмоцыі можна атрымаць. Не буду. Пам. Вось і гнев плюс у нас раскапіраваўся. У нас 2 гнева плюс. І нагадываю, зараз у мяне яшчэ і форма дэмана. Кожны ход я буду атрымліваць сабе дадатковыя 2 эмоцыі. І гэтыя гневы, якія бясплатныя, яны растуць у сіле. У выніку вельмі простая логіка. Я беру сабе тут, настаковую проста эмоцыі і буду перамагаць праз гэта. Колькі я тут? 10-19. Давайте вось так зробім яшчэ. І вось так. Вось, ёсць яшчэ цікавыя. Ну, гэта самы просты білд, базовый, скажем так, білд на яго. Некрамантка ўсё, некрамантка померла на апошнім босе. На другой фазе, таму што наносіла пашкоджанне павольней, чым вораг настаковываў. Ён забіў яе атакай у 90 там пашкоджання. Типу, за один ход. І у мяне не было ніводнай карткі на пашкоджанне. Вось такая вось хрень. Як бы не пашчасціла. Просто не паспяваў. Праблемам, ну, у мяне часта праблема на цямнаркі, якраз таки ў тым, што мне не растуць пашкоджанне. Быў эксперымент, яшчурка, якая 3 фазы мае. Ось яна. Блин. Так. Давайте возьмем паламяны акт. І я спалю вось гэту атаку. Я возьму сабе яшчэ один шчыт. А чаму? А у меня ўвогуле шчыта просто не было. Ладно. Хоць штосьці заблакую. Вось, і праблема ў цямнаркі у мяне часта ў тым, што я не паспяваю, калі ворагі на хуткасць, то яна занадта асцярожны персонаж атрымліваецца. Ёсць праблемка моя з ёй. Мне падаецца, апошні раз на цямнарку у мяне таксама на яшчурцы скончыўся. Ну вось, у яе гэта асноўны слабы бок, калі не атрымліваецца сабраць білд, які у мяне атрымаўся выпадкова один раз. Абсолютно. Это яе, як бы, бяда. У мяне зараз вельмі пашчасціла з Айронкладам. Самы пачатак, і я ўжо маю салідны білд. Адзінае, штосьці патрэбна для вычышчэння колькасці ворагаў. Во. Вось гэта мне падабаецца, агрэсія. Яшчэ. Агрэсія даволі танная картка сілы. На пачатку вашага ходу перакладаю выпадковую картку атакі са стоса скідання ў руку і паляпшае яе. У выніку ўсе ваши карткі атакі, чым далей вы змагаецесь, тым мацней становіцца. А яшчэ у мяне ёсць верагоднасць дастаць картку гнева кожны раз, калі я скідываю яе. І ў выніку становлюся мацней. Якая у цямнаркі гунявая асаблівасць? У яе некалькі асаблівасцей, то бок, калі у нас вось гэты самы дэфолтны ваяр з дэманічнай сілай і полымем, вось такая тэматыка ў яго, праз браню, звычайныя атакі і моцныя удары і разбіванне брані ворагу, то у цямнаркі гэта падыманне кастуся, гэта... ну і рэгенерацыя ў ваяра, дарэчы, таксама рэгенерацыя рэдкая штука тут. Вельмі трэба разлічваць. То бок я зараз не клапачуся за тое, што ў мяне 33 здароўя 67, я адлячуся па дарозе яшчэ пасля боек. Вось, а цямнарка падымае свайго кастуся, які працуе як жывы шчыт, ну, мёртвы шчыт, калі гэта мае сэнс. У яе ёсць магчымасць накладваць пагібель, асобны для яе статус, які настаковваецца, ты можаш набіраць пагібель, і яна просто, типу, напрыклад, значэнне 30, і на 30 варожага здароўя гэта, па сутнасці, як бы змяншае іх максімальны запас здароўя. То бок, калі ўзровень пагібелі перасячэ бягучае здароўе ворага, то гэты вораг памрэ ў канцы ходу. Вось такая штука. І плюс яшчэ розныя білды можна рабіць не толькі праз пагібель, але яшчэ і праз узмацненне кастуся, то бок гэтай рукі, якая ажыўшая.
праз тое, каб выклікаць душы і душамі потым атакаваць. Ну, вось такія штукі. Там ёсць цікавыя яшчэ праз дебафы, просто накладванне тыпу аслабленні і нанесенне пашкоджанняў праз іх. І міксы паміж гэтага ўсяго можна пазбіраць. Але яна даволі бяспечная, скажем так, персанаж. Яна проста гуляецца, але ёй складана скончыць гульню. То бок ёй проста бяспечна гуляць першыя паўтары акты, чтобы вы не збіралі. Але другую палову забега складана зрабіць. Вось вам, вы павінны цэліцца ў пэўныя штукі. Вось, калі у вас не атрымліваецца, то такое, што наконт взаимодзеяння са стосам скіду? Са стосам скіду яе не тое, каб шмат. Са стосам скіду значна лепей працуе... у яе ёсць на спальванне карт білд. Эфемерны білд. Вось я эфемерны білд рабіў. Гэта не стос скіду, эфемерныя карткі гэта тыя, якія знікаюць, калі іх не з'яўляць. У мяне амаль атрымаўся такі білд, просто мне не хапіла яшчэ пару, па-моему, одна ключавая картка павінна быць, якая у мяне нават не адкрыта зараз яшчэ на гэтым захаванні. Вось, таму ён нават там блізка не атрымліваўся. Са стосам скіду там літаральна, па-моему, пара картак ёсць, якія са стоса скіду кідаюць вам назад у руку, але няма такой лютай штукі, як у гэтай самай. Ну, у некаторых персонажаў, не памятаю, хто у нас в асноўным са стосам больш за ўсё гуляецца. Со стосом скиду. Я не памятаю. Ну, мне треба складана ацаніць, кожны персонаж можа са стоса скіду штосьці даставаць. Просто у цямнаркі, по-моему, не той, каб шмат здольнасцяў на гэта. Яна у асноўным на тым, каб... Ну, ёсць розныя прыкалдэсы, там, хутчэй гульня з кастусём. Тэматычна пасавала б. Я згодны, так. Але у яе больш пра эфемернасць і экзост. Вось такое ёсць. Ну, экзоста гэта скінутыя зусім карткі. Я не памятаю, як яны перакладзены. Карцей яны спаленыя. Спаленыя карткі. Ну, так перакладзена. Вось, паляпшэнне двух картак выпадковых. Такі цудоўны ход быў бы зараз просто ўзяць. Ну, давайте, ладно, возьмем вось так зробім. І навалу. Вось так зробім. Няхай. Навала моцная штука. Вот эффект, конечно, было. У кожнага персонажа ёсць гульня пра стос скіду, але асноўная тэматыка у яе не пра стос скіду, у яе вось кастусь і падыманне кастуся і душы. Генерацыя картак душ і праз тое, што ты генеруеш карткі, і за тое, што ты карыстаеш душы, ёсць карткі, якія ўзмацняюцца таго, што колькі душ у цябе было скінута і скарыстана. Ну, тыпу, і там шторм душ, па-моему, ёсць такая картка ўвогуле. Так... дарэчы, пра спальванне картак у гэтага самага, у Айронклада, якраз таки за якое я гуляю, ёсць пра спальванне картак, ты паліш сам сабе карткі бясконца і носіш больш пашкоджанняў, там была нейкая атака, якая, чым больш картак у цябе спалена, тым больш ты пашкоджанняў наносіш. А ёсць ворагі, босы фінальныя, якія спальваюць твае карткі прям вось у вялікай колькасці, і ты такі, дзякуй вялікі. Вы мяне разганяеце просто ў разы, там рэальна можна шотаць у гэтых босаў. Им просто не пошчасціць, па сутнасці, з табою. Зараз трошки больш асцярожна адыграем, потому что мне ось аномалію сам себе забіў. Форма дэмона можа быць. Не, я зараз паэканомлю сабе здароўе, не буду губляць шмат. Форма дэмона, на жаль, дарагаватая штука. Гэта і так бесплатно дазвалялася. Ну, вось асцярожна згуляў, але не той, каб мне гэта дапамагае зараз. 6 здароўя назад вярнулі. Задзіра 4 пашкоджання на 2 больш пашкоджання за кожную безабароннасць на ворагу. У нас ёсць удары, які атрымлівае больш пашкоджання ад картак у назве, якія маюць удар. Удар дзяржаннем нам ідэальна гэта якраз такі дадасць моцы яшчэ для адной карткі. Бяром яе. Разгнаць бы максімальнае здароўе, таму што я зараз максімальнае здароўе згубіў за свайго, ну, такога выбару на артефакт. Вось гэты, лінза Френеля. Круты артефакт, але, я, канешне, жорсткі. Мне ўсё яшчэ няма нейкай удалай атакі на... О, вось, давайте вось так, у броню полностью уйдем. Няхай так будзе. Пум. Яны самі сябе пашкодзілі яшчэ, і ў мяне ёсць карткі з паляпшэннямі. Во, навала.
І вось так я даб'ю, і яны ўсе будуць заняты тым, што будуць есці труп свайго сябра. Я зараз гэтым скарыстаўся. Бам. Няў адкусіла кавалчак. Гэта не няў, гэта там знайшоў літаральна другая штука, і яна дазволіла мне атрымаць гэту лінзу. Лінза крутая. Не магу скардзіцца. Так, калі я нанесу 10 пашкоджання, то я не змагу... Блін, я змагу дабіць яго. Ось так і ось так. Цудоўна. Яшчэ гэтая атака дазваляе бясплатна. Вось і палячыліся яшчэ наверх. Так, вы гуляеце 3 ачкоў здароўя, дае 2 энергіі. Альбо падвойны удар, які ўзмацніце іншую картку. Давайте энергію возьмем, потому что складана гуляць дэманічную форму. Дэманічная форма складана гуляць, потому что ён 3 каштуе. Вось форма дэмана. Блин, гэта 14 пашкоджання. Давайте на яго... А, гэта звычайны вораг. Блин, я бы хацеў згуляць на гэтым ходзе навалу. Просто ўсё падказвае мне, што я не павінен гэтага рабіць. Давайте зеле сілы вып'ем. Непахіснасць. Першы раз у кожным ходзе, калі вы атрымаеце броню ад карты, яе колькасць падвоюецца. О, буян, вось гэта мне вельмі падабаецца. 100 раз, калі вы дабіраеце карту з ударам у назве, яна разыгрываецца супраць выпадковага праціўніка. Я нават не ўпэўнены. Зараз брані можа... Не, давайте буян. Давайте возьмем буяна. Я у абарону сайду. Скрадзе трохі грошай у мяне. Вось, удар выцягнуўся, адразу гуляўся. Удар выцягнуўся, адразу гуляўся. Кайфы. Блин, адзінае, што, канешне, у мяне не тое, каб шмат чаго зараз разыграць. Тэн-тэн. Оп, удар з'явіўся, разыграўся. Удар з'явіўся, разыграўся. Падабаецца. Все нормально. Разбілі гэтых двух, там насамрэч апранулася 2 мелкіх грэмліна. Мне яшчэ падабаецца, што зараз акрамя няў цяпер іншыя старажытныя нам сустракаюцца. Не, ну тыпу, на мой погляд, калі ёсць другая частка, то першая частка не патрэбна. То бок калі у вас ёсць тыпу думкі, можа быць, пагуляць у першую частку, каб пагуляць у другую, яно вам не патрэбна. У першай частцы ёсць толькі адзін персонаж, якога тут няма. І то я думаю, што ён раней ці пазней з'явіцца тут. Давайте возьмем шал. Давай неблагая картка. Біць босса ці, ну, элітку ці не біць. Пытаецца, трэба біць. Нават калі я завалю зараз ран за гэтага, яно таго было варта. Давайте вось так. Пум. Давайте пламенны пакт. Спалім один удар. І абарону сабе бранем, вось, пашчасціла. Хоць трохі падзаблакуем. Навала абавязкова, гэта абавязкова. Гнеў мы згуляем. Ну, добра. О, мне пашчасціла, шал згуляў. Блин, балючая элітка. Агневы бар'ер. Шал. Нормально. Нормально он сам сабе накидал. Тут праблемка ёсць. Глядзіце, мне карысна, каб ён мяне зараз атакаваў. Мне карысна, таму што, глядзіце, бачыце, у яго ёсць дужасць вось гэтая, так? Але ён не зможа. Што бы я не рабіў, любая моя картка, акрамя вось адной. А не, 2 карткі так зробяць. Яны яго стан яму накінуць. Я просто не жадаю, каб гэтая дужасць перасунулася на наступны ход яму. Таму што ён, калі выйдзе са стана, будзе вельмі небяспечны. Што бы мне тады зрабіць? Давайте я ось просто максімальнае пашкоджанне нанесу. Ось это мае максімальнае пашкоджанне, і зараз яшчэ наверх дасканалы удар, я амаль дабіў яго. Калі мне атрымаецца зараз заход яго дабіць поўнасцю, гэта будзе кайфова, але мне не выпала удалых картак. Просто няма. А не, выпало, дастаткова. Не, дабіў, выглядзіце. Палову здароўя просто заход. Хвост яшчаркі. Калі ваши ачкі здароўя зніжаюцца до нуля, гэта мне на вуліцы. Тут нешта бібікнули.
Замест гэтага аднаўляе ачкі здароўя до 50 ад максімуму. Цудоўна. А зараз пытанне, якую ўзнагароду бы ўзяць. Як звуся вада? Давайте так. Это замест феі ў бутэльцы. Тут хвост яшчаркі быў у першай частцы. Альбо пра што гаворка. Так. Гэта даволі волат вадаспад. Гэта, а можа, самы слабы, на мой погляд, вораг першага акту. Ну, босс першага акту. Вось. Ён не тое, каб шмат атакуе. Яго адзіная небяспека, гэта ў канцы свайго дзеяння ён выбухае. Мне просто патрэбна перажыць гэты выбух. Я скарыстаюся формай дэмана, таму што мне патрэбна яго як мага хутчэй забіць. Чым даўжэй я з ім змагаюся, тым больш пашкоджанняў ён у канцы будзе наносіць. Зараз ось лёгкая. Так. І агрэсія. Цудоўна. Зараз я разганюся ў пашкоджаннях і будзе проста. Праблема будзе толькі тады з ім, калі няма магчымасці наносіць яму шмат пашкоджанняў. Ну, вось і ўсё. Вось адзіная магчымасць. Але я зараз буду разганяцца прям люта. Аслабленне, яшчэ гневам. У мяне гнева да халеры будзе. І 22 пашкоджання просто наверх, таму што я буду зараз разыгрываць картку ў канцы хода кожны раз. Агневы бар'ер, шал. І яшчэ нейкая пум наверх. Цудоўна, ён амаль мёртвы. Мне толькі заблакаваць 30 пашкоджання на апошні ход і ўсё. Ось зараз гневам літаральна. Ён не зараз выбухне, ён, па-мойму, пазней выбухне. Зараз мне бессэнсоўна штосьці рабіць, насамрэч нічога не адбываецца. Вось, 30 пашкоджання. Мне зараз патрэбна заблакаваць 30 пашкоджання. Інакш я памру. Але гэта не праблема, я ўжо заблакаваў. Канец. Пам. Я выжыў. Граміла. Штораз, калі вы атрымліваеце броню, прычыняе 5 пашкоджання выпадковаму праціўніку. Файная штука. Калецтва. Прычыняе 15 пашкоджання праціўніку ў гэтым ходзе губляе 10 моцы. Это вельмі неблагая картка з маім бягучым билдом. І я думаю, граміла мне вельмі падабаецца, таму што броню я навешваю амаль заўсёды, так? Заодно і памыліся, ну, дзякую ім вялікі. Давайте возьмем калецтва, таму што ў мяне ёсць навала, і я буду разыгрываць розныя карткі атакі. 15 пашкоджання мінус 10 моцы, гэта даволі неблага. З улікам таго, што я разганяю сваю моц яшчэ, вось гэта ўсё. У табе столькі гневу, возьмі частку мяне і спазнай крыху спакою. Гэта ў нас паэль, цмок, што растае. Ну, растаяўшы цмок. Калі вы закончваеце ход з невыдаткаванай энергіяй, на наступным ходзе дае дадаткова 2 энергіі. Вельмі крута. Кіптюр паэля заклинае ўсе абароны на клейкасць. Это базовые абароны. Даволі неблагая ідэя, дарэчы, ўзяць. Тыпу базовыя абароны зараз будуць спальвацца кожны раз, калі я іх адыгрываю, але яны назаўсёды атрымліваюць сабе дадаткову +1 брані. То бок тэарэтычна разыгрываць броню просто для таго, каб разыгрываць броню, становіцца вельмі эфектыўна, таму што літаральна праз 5-10 баёў у мяне ўся броня, вось гэтая базовая будзе мець, ну, яна падвоіцца ў сіле. І гэта крута. Альбо слёзы паэля, альбо кіптюр паэля ўзяць. Вока паэля я браць не буду. Не зусім маё. Мне, по-моему, няма зараз карткі, якая на спальванне, ну, білд пра спальванне можа зрабіць. Дадатковая энергія ці не, ці абарону. Абарона было бы файна, канешне. Давайте энергію. Энергія, мне падаецца, ўсё ж такі больш. Я думаю, не, ідзем з энергіяй. І адразу давайте прыкідваць. Мне карысна было бы схадзіць вось сюды. Вось гэты сегмент мне вельмі падабаецца, як ён выглядае. Сюды вядзе яшчэ 3 выпадковых падзеі, то бок вось гэтая секцыя вельмі файная. Але у мяне ўжо 382 золата, і іх патрэбна патраціць. Калі я пайду праз лева, вось так, да першай жа крамы, мяне чакае 2 бойкі, і тут будзе разгаленьванне.
Пры гэтым ніводнай эліткі па дарозе і даволі спакойны праход будзе. Я думаю, не, я пойду праз правы, я просто да крамы дабяруся да больш позняй, вось да ажно вось сюды і вось сюды да гэтай крамы. Гэта будзе вельмі спакойны акт, але ну як ёсць. Так. Я зраблю навалу. Заблокаваць я ўсё роўна не змагу, правильно? Давайте накладзем 3 слабасці. Просто каб менш пашкоджанняў атрымаць. Ау. Накидали мне, конечно. Ну да ладно. Зато я 2 паляпшэння вельмі файных атрымаў сабе на бойку. Добра было бы атрымаць тую картку, якая кожны раз, калі мы выцягваем удар, каб ён разыгрываў удар. Я сабе адзін раз атрымаў, але за зелье, а не за чагосьці яшчэ. Вось так зробім. Вось так зробім. Вось так зробім. І застанецца толькі адна картка дасканалага удара, якая бясплатна зараз разыграецца. Бам. На жаль, не ў таго. Ну ладно. Так, раз, два, 3, і зараз калецтвом просто скончыць яго, таму што яна аўтаматам разыграецца. Кайфы. Можна бясплатна гуляць вельмі дарагія карткі. Жанглёрста дадае у руку копію кожнай трэцяй карты атакі, якую вы разыграеце штоход. Пытанне, ці варта... Альбо біся са мною, даволі неблагая яна. Двойчы прычыняе 6 пашкоджання, дае 4 моцы, праціўнік атрымлівае 1 моцы. Давайте яе лепей. Гэта разганяць свае моцы, гэта файна. Гэтае калецтва можа мне сэканоміць больш, можа быць, здароўя. Не, ведаеце што? Я вось зраблю вось так. Скарыстаюся кровапусканнем. Возьму сабе броні і яшчэ адзін удар нанесу вось так. Хоць там дадаткова, хоць я і патраціў сабе... А вы паразгадывалі эпохі? Ну, я паказаў коротка, але, ну, я просто, тыпу, паказаў. Просто паказаў. Нічога такога я з гэтым не рабіў. Вось. Я на той, што яны ў пэйнце намаляваны, кайфовенькія. Я іх не зачытываў, то бок, ну, я паказаў вон вось военны, глядзіце, пэйнтавыя, смешныя. Але просто іх чытаць я бы не стаў, таму што тут ёсць насамрэч цікавая інфармацыя пра сусвет, і я бы не паказваў надоўга гэтай эпохі, таму што, ну, яно расказвае гісторыю сусвета, і там ёсць трошкі спойлеры. Ну, я ўжо сказаў, прагаварыў 2 разы, не ведаю навошта. Так, давайте гнеў. Блин, мне реально няма што разыграць зараз. Давайте, і шал. Усё, цудоўна, аднаго забілі. Оп. Падабаецца мне гнеў, абсолютно бясплатныя карткі, якія шмат дамажаць у выніку. Пажыранне прычыняе 10 пашкоджання, калі гэта умерцвіць праціўніка, павышае ваш максімум ачкоў здароўя на 3. Спаліваецца. Цудоўная штука. Калі б яна была яшчэ палепшана, я быў бы вельмі шчаслівы. Таму што мне якраз такі зараз за зніжанага запасу здароўя я бы хацеў яго падвысіць. О, гэтага чэла. Блін. А давайте рызыкнем, ён зараз можа мяне забіць. Глядзіце, гэты рыцар згубіў, мы знайшлі ключ, і гэты рыцар такі: о, дзякуй вялікі, ты знайшоў ключ, які я такі так доўга шукаў. І у нас ёсць выбар: вярнуць яму ключ за 100 золота, альбо біцца, каб пакінуць ключ сабе. Я жадаю яго, я ні разу яго не даносіў, альбо адзін раз даносіў і забыўся ўжо, што ён робіць. Я жадаю пакінуць ключ сабе, але гэта моцны чэл з 3-го акта насамрэч. Пачынаецца бойка, ён можа мяне зараз прыбіць просто кірам. Так што гэта, можа быць, было вельмі дрэннае рашэнне. Але я думаю, я дам рада. У мяне даволі моцны білд. Усё, я узмацніўся. Ён такі даволі моцная элітка, скажем так, становіцца.
21 пашкоджання, ён мне балюча зробіць. Давайте дублікатор скарыстаем і форму дэмона 2 разы. Ой, зачапіўся за мікрафон. Зараз будзе балюча, але гэта 4 энергіі, 4 эмоцыі заход, і ў мяне ёсць шансы яго просто забіць хутчэй. Блін, і зараз я памру, так? Таму што ён 30 пашкоджання нанясе. Ай-яй-яй-яй-яй, чат. Ай-яй-яй, і вось зараз мы прайгралі, таму што мне ніводнай брані не выпало. Таму што ўся браня вось тут, яна тут, карацей. Капсда, ну, типу, што мне зрабіць? Я прайграў. Тут немагчыма нешта зрабіць, прям прыдумаць, таму што гэта 30 пашкоджання, і я хоць і да халеры пашкоджання наношу яму, але гэта смех. А, у мяне хвост яшчуркі быў. А, як жа яна мяне выратавала зараз, а? Вось, і зараз вся абарона гэтая вылезла. Давайте разыграем 2 атакі. О, вось так. Блін, пажыранне патрэбна было скарыстаць. Ну ладно. Я выжыў просто дзякуючы вось гэтай яшчуркі. Вось она, ключ-ліхтар, неігральная. Тобі будем ключ-ліхтар насіць. Мне патрэбна нешта на броню. Прям шмат. Давайте з гуся вода. Мы зараз броні будем настаковывать, тому што зараз мы ледзь не померлі. Просто 35 золота заберем, не патрэбна лезці ў гушчар, у нас здароўя не так шмат. Блин, на выпадковым другі раз бойка ў выпадковай лакацыі. Давайте форма дэмона, потому што ён не атакуе мяне зараз. Ёсць. Агнявы бар'ер, гэта 100%. І яшчэ абарону. Будзем больш асцярожна зараз гуляць. Нормально. Оборона. Блин. Ось так зробимо. І ось так зробимо. Доволі шмат пошкоджень. Я зараз... Я можу не дойти другий акт з таким темпом, як я проходжу зараз. Гнев гэта добра. І агрэсія. Усё. Ось так. Нереально, мне прям шмат патрэбна гэтых. Вельмі шмат картак на абарону, альбо нейкія штукі, якія больш камбінуюцца на абарону. Так, это абавязкова згуляць. Броня. Я ж не змагу яго зараз забіць, правильно? Біся са мною дасць мне 4 эмоцыі і дасць яму 1 эмоцыя. Ён зараз наносіць мне 7, 14, 21 пашкоджання ўжо. Ён мяне ўжо забірае. Забіваю, в сэнсе забіраем. Мне трэба скінуць. Біся са мной скінем. Яшчэ абарона. І мне крыху хапае, каб перажыць гэта. 2 здароўя. Мне зараз патрэбна за гэты ход яго забіць. Я не магу разыграць кровапусканне, інакш я сам сябе заб'ю. Гэта шал, усё. Я перажыў гэтую бойку таксама. Я разлічваў, што гэты шлях будзе бяспечны для мяне вельмі. І нават сумны ў пэўным сэнсе. Але жесть. І я на элітку зараз выйду, правильно? Жесть, я сам сябе злавіў, па сутнасці. 28 здароўя, выходзім на элітку. Ну добра, што хоць гэта элітка, насамрэч, магло быць горш. Давайте зелье безабароннасці. Просто 2 гэтых адразу кінем. Агнявы бар'ер. Вось так. Вось так. І вось так. І ўсё. Я заблакаваўся. Зато не сумна. Ну так. Толькі не зусім так, як я хацеў. Так. Так, оборона 16 не набираецца ў мяне. Яшчэ одно можа быць оборона вылезці. Не вылезла, на жаль. Зараз гэта будзе 18, 27. Я не магу гэта... Я не трымаю яго тэмп. Ау. 7 здароўя. Гэта пройгрыш. Ну, типу, я не перажыву. Навала. Яшчэ пашкоджанне. І што мне з гэтага? Нічога.
106 здароўя, а я моль помер. Усё, ён моц сабе атрымаў, і гэта хутчэй за ўсё мацней, чым тое, што я магу сабе дазволіць. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Біся са мною прыбіраем. Блін. Ну, дасканалы удар не заб'е яго. Гэта смерць. Вось зараз гэта смерць ужо. Я нічога не раблю. У яго застаецца 51 здароўя, і я не магу нічога іх ніяк дабіць. Бам. Мінус Ironclad. Добра. Яшчэ раз. Яшчэ одну эпоху раскрылі. Вельмі добры старт, вельмі сквапна себе паводзіў. Раздзел 3 архітэктар. Ну, далей спойлеры. О, блин, такія карткі насамрэч крутыя, толькі зараз адкрываюцца. Роўглайкі, як жыццё, ты ведаеш, што магло б быць файна, але выпалі іншыя карткі. Ну, так. То бок, ведаеце, ёсць, карацей, сайты, якія пра білды расказваюць, Slay the Spire, як, тыпу, камбінаваць карткі правільна паміж сабою. Але прыкладаць у тым, што гэта ўсё лухта. Типу, білд ніколі не атрымліваецца той, які вы жадаеце. Вы павінны гуляць з тым, што ў вас ёсць. Вось якія карткі вам раздала, вы робіце лепшае з таго, што ў вас ёсць. Лютасць няў дадаць у сваю калоду. Прычыняе 10 пашкоджання, выкладзеце 2 выпадковыя карты са стоса скідання ў вас сваю руку. Яна спальваецца. Яна даволі неблагая за адзінку. І выбар мне астатняга не вельмі падабаецца. Давайце мучэнне няў. Гэта лютасць няў. Пытанне... А хто нам выпал? Чакайце, за кого мы гуляем-то? Мы зноў за Ironclad нам выпал? Нам Рэна Ironclad другі раз выпал. Альбо я не... Не, я его абраў выпадковага. Так, мне ён просто реально пашчасціў на яго. Давайте вось такі вось шлях возьмем. Адзін пытаннічак і у элітку адразу. Я ждаю сабе рэдкія карткі. Мне патрэбна біць элітак для рэдкіх картак. Что гэта? Я быццам бы свіст нейкі чую. Можна на вуліцы? Дарэчы, трэба паглядзець, а лютасць няў, яна калі прыапшаецца, во што яна ператвараецца. 14 пашкоджання і 3 выпадковыя карткі са стоса скідання. Окей, ладно. Раз, два. Готово. Вітаю, дзеда Максима. Вітаначкі. Мы сёння з беларусізатарам у Slay the Spire другі гуляем. Вітаю, Паладзін, вітаю, Леха, вітаю, дзеда Максима, вітаю вас усіх рейдераў. Спадзяюся, у вас все добра. Мы спрабуем, гэта трэці забег ужо за сёння. Адзін раз мы дабраліся до конца. Вітаю, Машніцкі, вітаначкі ўсім. І мой план такі, што я просто сяджу і просто па сутнасці тэстую беларусізатар і пакрыху сабе набягаю на шпіль. І пытанне, якую картку бы ўзяць. Пра спальванне. У мяне не маю на білд на спальванне. Пакуль што. У мяне нават ніякага білда няма, гэта толькі пачатак забега. У мяне літаральна стандартная калода яшчэ. Давайте пекельны клинок. Ён неблагі. Для пачатку вельмі моцна будзе. Ён стварае, па сутнасці, яшчэ картку атакі, якая яшчэ і бясплатная. Это можа быць вельмі моцная штука, калі пашчасціць. Так, вось гэтага дальняга мы можам ляснуць просто па галаве і адразу прыбіць. Яны мяне слізью пакрылі, чат. Яны мяне паелі. Во, вось ён пекельны клинок. Давайте спрабуем яго, што мне выпадзе. Падвойны удар. Гэта 10 здароўя, гэта мінус адразу. У мяне па сутнасці няма таго, чтобы такога разыграць. Мне не брані нічога, таму я улыча трымаю. Вось так? І вось так даб'ем. Канец. Так вот, што сам пачатак. Спустошение. Разыгрывая верхнюю карту з вашего стоса добору и спаливая яе.
А ці магчыма увогуле ёсць так кампендіум адсюль зазірнуць? Вось, давайте, бібліятэка картак. Ці магу я тэхнічна нават? Гэта я ведаю, нават закрытыя просто карткі просто па знешняму выгляду пазнаю. По-мойму, у мяне няма спальвання яшчэ. Я не памятаю, як яна выглядае дакладна. Тыпу, мацней становіцца ад спальвання, яна, по-моему, потым адкрываецца. Блин, нормально так адкрыта, насамрэч, большая частка. Плашч, гэта двойны там удары. Гэта я не пазнаю, гэта я таксама не пазнаю. Вось гэта я памятаю, шмат картак скидываю. Просто малюнак не раскрыты до конца, але я ўжо ведаю, што гэта за карткі. Давайте. Давайте удар держанием, хрен з ім. Б'е ў лыч і... О, яйка. Давайте, яйка птахадона з собой заберу. Блин, ён мяне паменьшыў. Так, пум. Змагу я дабіць яго? По-моему, не змагу. Так, не змагу. Хоть заблокую. Все, конец. Пачатковыя бойкі яны такія. Баявы транс, добираем 3 карткі. Давайте возьмем баявы транс, хрен з ім. Бурзик, так, мы бурзиком скарыстаемся, але ў момант, калі дабяромся да гэтага самага, да лагера. Так, шчыт. Давайте яшчэ няў. Блин, я выцягнуў тое, што мне не патрэбна. Гэтым жа забегі мне яшчэ гнеў не выпаў. Так, я нешта быццам бы чакаю, што мне гнеў зараз выпадзе кожны раз, але ён нешта не выпадае, дзіўна чаму. Дае 5 брані, 5 пашкоджання. Файна. Лухта нейкая панавыцягваў, давайте у абарону сыдзем. Зараз хотя бы одного з іх даб'ем. Пам. Ну і што мне з гэтым рабіць? Яны просто блокуюць першы удар, які ім наношу. Да ладно, это ўсё лухта. Это не вельмі праблемна нейкія. Так. Давайте яшчэ броню одну, каб полностью заблокаваць яго. Апошні ўжо зусім не праблема. Асабліва, калі ён па 3 наносіць пашкоджання, гэта просто жарт. Что у меня в боевом трансе есть? Ухта нейкая. Ничего не нормального не выпадае. Пакуль билда няма, не ведаю, про што будем гуляць абсолютно гэты забег. Мне так спадабаўся пачатак папярэдняга, але я его так прадзяўбаў ад сквапнасці і агрэсіўнасці сваёй. Яшчэ адзін клинок і агністы кулак. Давайте пропусканне насамрэч. Яно хоць атраціць мне здароўе, але гэта дадатковая яшчэ энергія. Можна са мною? Не, нельга. Так. Працягваем набіваць як мага больш. Не, баявы транс жа другі раз не скарыстаць, правильно? Не, я не спрацуе. Ладно. Когда? Раз, два, три. Это лепшее, что я мог зрабіць на гэтым ходзе. $23. Не тое, каб ёсць чым блакаваць. Давайте паглядзім, можа тут ёсць нешта. Праціўнік атрымлівае 1 моцы. Гэтаму ворогу без розніцы насамрэч. Можна, каб ён атрымліваў больш моцы. Можна яшчэ брані, калі ласка? Не выпадае. Гэта кааператыўная гульня, і так можна гуляць мультиплеер. У гэтай часы галава хоць у ручкі і ножкі адрасціла, ну... Дарэчы, дакладна, гэта ж літаральна галава з першай часткі, я толькі зараз зразумеў. Блин, 49. Здароўе, я так не праб'ю яго. 9, 9, 18, 27. Бараніцца. І на рэшту просто атаку. Ау.
Што там у баявым трансе. Яшчэ 3 моцы можна атрымаць сабе. Але гэта 24 пашкоджання. Лухта, не падабаецца. Мне патрэбна... размен будзе непрыемны ўсё роўна. Трэба падумаць. Якая надзея ў мяне ёсць, што ў наступным ходзе ён будзе менш атакаваць мяне? Як вы думаеце? Мне падаецца, ён ніколі не зніжае сваю небяспеку. Давайте вось так зробім. Разгонім сабе моц і заблокуем 5. Вось мне застаецца 14 здароўя. І зараз я яго даб'ю. Все. Добра, што агрэсіўна згуляў. Что раз, когда вы разыгрываете карту атаки або умения, поляпшай ее до конца бою. Супер. Супер. Пажар. Причиняе пашкоджання ўсім ворага. Дадатково причиняе 2 пашкодження за кожную іншую карту атаки, разыграную ў гэтым ходзе. Файна. Але рана. Яна занадта рана. Яна ў мяне зараз... 3 карткі добрыя, насамрэч. Усе 3 добрыя. Дарэчы, як пажар поляпшаецца у нас? Не тое, каб моцна, насамрэч. Пажар ачмурэннейшы працуе, калі... Давайте возьмем пажар. Гэта калі мне пашчасціць на тое, што я выцягваю картку атакі, яна адразу разыгрываецца. Тады я буду проста як у масле. Это будзе проста цуд. Это будзе такая моцная картка, просто жесть. Што зараз яна занатарана, і мне невядома, ці выпадзе патрэбная мне картка для гэтага. Растоптыванне... Вось так. Вось так. Вось так. Нормально, полову здоровья яму зняў за першы ход. Не змагу яго дабіць тут. Девять и 6. Давайте, можа, пашчасціць тут. Во, пажар, усё, цудоўна, дабіў. Якраз таки той самы пажар. Навала, давайте навалу возьмем. Зараз пытанне. Просто высидеть яйка Птахадона я ожидаю. І чым раней я гэта зраблю... О, мне бяспечна маршрут до наступнага лагера. Так і зробім, мы зараз яго высидим. Вось оно. Зараз я высидзеў сабе Птахадону, у мне зараз сабой будзе картка бясплатная на 14 пашкоджання. Так. На пачатку вашага першага ходу вы губляеце 2 энергіі, на пачатку ўсіх астатніх ходоў атрымліваеце 1 энергію. Цікава. Цікава. Вось гэта вясёлкавы персёнак было бы добра скарыстаць. Дае 1 моцы і спрытнасці аднойчы на ход, як вы разыграеце карту атакі, умення і сілы. Верагоднасць просто, што я іх разыграю за гэтага персонажа ніжэй, чым за некаторых іншых. Напрыклад, за цішыню, за яе гэта просто не праблема абсалютна разыгрываць. Гэта хоць кожны ход абсалютна, яна херачыць і херачыць. А тут у мяне будзе праблемка. Альбо вось гэтая дадатковая энергія на наступныя хады. Мне як колода дарагая атрымалася. У меня вельмі танная колода. Насамрэч я не настолькі ў неабходнасці прямо дадатковай энергіі. Нема крызісу пакуль. Давайте возьмем вось гэта. Паспрабую. Адзінае, што яшчэ мінус. У мяне пакуль сіла ёсць толькі адна. І тое, ну, мне патрэбна камбінацыя. Тыпу, я павінен уменне за 0 скарыстаць, атаку за 0. Ну, у мяне ёсць такія. Добра, ну паглядзім. Паглядзім. Гэта я пакуль вельмі на потым, тыпу, ўзяў гэта персёнак. Я думаю, он у другім-трэцім акце стане чымсьці важным. Бам. Мінус 2. Цудоўны пачатак. Навалу абавязкова. І абарону сабе возьмем. Мне няма нічога такога? Не, няма нічога такога. Давайте боевой транс, может, штосьці бясплатнае выпадзе. Не выпало. Не пашчасціла. О, працавала. Ён же доигрывае. Дакладна, я могу сыграць энергію і гэта самае.
З навалай мне не абавязкова адыгрываць... не, ён адыграецца толькі адзін раз, таму што гэта адзіная сіла, якая ёсць. Ну ладно, нічога, затое хоць так. Цудоўна. Застаряваны хаос разыгрывае верхнія 3 карт з вашага стосу дабору. Узятую безабароннасць. Скінуў. Так. Давайте як уся вода. Выпадковая зелень не. Выдать одну картку. Не, давайте выпадковое зелье атрымаць. Доброславление кузни. Я скину вось гэтую моц. Так, я скину моц. Ісці на элітку ці не? Мне падаецца, я скончуся на элітцы. Я пакуль нейкая незразумела там. На абарону. Давайте на абарону нейкую. Вось гэтую палепшым. Так. Нормально. Неблагий ворог, насамрэч. У меня ж нулевых карток. Не, у меня есть картки, якія нічого не каштують. Давайте бойовий транс. Не атрымалася. Ладно. Вось, цудоўна, я перстанок зноў разгуляў, і у мяне ёсць моцы спрытнасць, але мне патрэбна значна больш моцы і значна, ну, тыпу, больш картак моцы. Я іх усё равно буду набіраць, я люблю праз моцы гуляць. О, Вау, я... Блин. Так продзеўбаны касталом, конечно. Да, ладно. Таму што ўсё равно вораг не атрымлівае 0 пашкоджанняў, пакуль што мы яму не праб'ем броню. Ну, не броню, а вось гэтую слізкасць. Тут без розніцы, што на яго гуляць. У ідэале ўвогуле карткі, якія нічога не каштуюць. Во. Прабілі. Ўсё, далей у яго здароўя пойдзе. Пам, 43 здароўя мінус. Мы яго лёгка развалім. Мне яшчэ з касталомом пашчасціла картка, якая носіць шмат пашкоджання, але шмат каштуе. Пры гэтым я маю магчымасць бясплатна гуляць карткі зараз. Ну, атакі прынамсі. Бам. Цудоўна. Зараз, правда, ран набраліся. Навошта я гэта гуляю? Атакі трэба гуляць. Бам. Мне падаецца, на гэтым ходзе можна нават заб'ем, калі пашчасціць з карткамі. Вось, касталом 43 мінус. Бам. 64 пашкоджання. Так, распалка. Спаліваю вашу руку, дае одну выпадковую карту у вашу руку за кожную спаленую карту. Не, мне патрэбна сілы. Сілы. Безабаронныя праціўнікі атрымаюць на 25% больш пашкоджання. Жорсткасць. Давайте. Не вельмі ўдалая, таму што у мяне нічога на вялікую колькасць накладвання безабароннасці няма. Таму такое сабе. Смачнае печыва. Паляпшаем 4 карткі. Тэцкатара. Тая, што жывіць агонь. Які ж ты моцны хлопчык, ідзі і паеш. Нельга забіваць на пусты страўнік. Так. Яна яшчэ націска на слово забіваць. Робіць. Добра. На пачатку свайго ходу траціце 5 золата, каб атрымаць сабе дадатковую энергію. Гэта вельмі файна было бы, калі бы у мяне была, напрыклад, моц, дэманічная моц. Ну, гэта форма, дэманічная форма, форма дэмана. Вось яна. Альбо палепшыць 4 карткі. Ну, палепшыць 4 карткі, гэта, дарэчы, неблагі буст такі. Давайте палепшыць 4 карткі. На мой выбор яшчэ. Навала 100%, таму што яна становіцца 1, наколькі памятаю. Так, яна на 1. Пажар, які будзе распаляцца мацней. Вось жорсткасць, дарэчы, ты не бясплатнай станеш? На 50... жорсткасць абавязкова. Налёт птаха моцна, ну, паляпшаецца.
А, вось і пекельны клінок пачынае каштаваць 0. Я думаю, я возьму пекельны клінок палепшаны вось такім чынам. Пажар добра, але толькі ў тым выпадку... А, 4, у меня есть 4. Налёт птаха я, можа, возьму. 4 дадатковых пашкоджання на карце, якая не каштуе нічога. Гэта прям кайфы. Вось такі набор. Ці варта мне ў краму ісці зараз? Мне бы, можа, праз бойкі неяк... Давайте вось такі шлях, вось такі вось зробім нейкі. Вось так. Адзінае, гэта поўнасцю без элітак, а мне бы яшчэ моц якую сабраць з сабой, сілу якую. Вось так, можа быць, пойдзем. А нейкі асцярожны вельмі маршрут атрымліваецца. Вось так. Просто астатнія занадта перагружаны ворагамі, а гэты за нейкі занадта... Нема збалансаванага для мяне маршруту нейкага. Я такі зраблю. Я так пойду. Паглядзім, як атрымаецца. Просто ў рандомных месцах таксама ёсць бойкі час часу. Топельны удар прычыняе 9 пашкоджання, дадаткова прычыняе 3 пашкоджання за кожную карту ў 100 спаленых карт. Там 0 спаленых карт зараз. То шкада. Ось так зробім. Так. Так, давайте навалу у першую чергу. Потым згуляем вось так і яшчэ одну вось так. І мы атрымаем сабе яшчэ одно паляпшэнне ад персёнка свайго. Так. Усё. Цудоўна. Вось он, попельный удар, по краху становится мацней. Давайте. Ну, попельный удар. Блин, яны ўсё равно был заблокаваны на максимум 9. Вось так вось зробім. Я могу, в принципе... А, я его и так добью. Вось. Потому что у меня есть навала. Добра. Вельмі неблагі пачатак. Да, 11 броні, яшчэ 11, калі вы спалілі карту ў гэтым ходзе. Давайте возьмем. Мы не только шмат их палим, але ўсё ж таки палим. 2 просвятлення. Зніжае кошт усіх карт у вашай руцэ на 1 на гэты ход. Да, да, 1. А на гэта у меня золота не хапае. Ну давайте просвятлення. Яно мне больш карысна. Ну, конечно, у меня просвятление шмат выпало, але сэнсу мне ад іх зараз. Ну, вось яны адпраўляюцца туды. А яны што? Яны спальваюцца. Так. Ну, хоць яшчэ адны карткі, якія можна спаліць бясплатна. Лухта нейкая. Вось калі ён не ходзіць і нічога не робіць, зараз мне сам момант быў бы нейкія бафы накідаць сабе, сілы. Вось навала. Дар дзяржаннем. Во, так. Блин. Ці ўзяць сабе, згубіць 3 здароўя, але накідаць яму яшчэ. Давайте возьмем. Раз. Вось так яшчэ дабяром. Жорсткасць зараз бессэнсоўна, лепей ляснуць яшчэ раз. І можа быць... Не, я гэтым не заб'ю. Давайте абарону лепей. Гэты удар просто вытрымаем. Дайте-ка момент, зараз у меня кот полез у змыварку. Я его трошки спыню. Усё, кот посажаны, спокойненько, каб назіраў.
Глядзіце, якая справа. У мяне план быў пачаць што-небудзь праходзіць яшчэ. Зараз мы гуляем у Slay the Spire просто таму, што я гуляю ў Slay the Spire. Але глобальна... вось гэта, дарэчы. Яговая картка. Я не запланаваў сабе так дакладна, што ж я дакладна буду стрыміць, пачынаючы з наступнага тыдня. Па ідэі, я павінен быў пачаць штосьці на гэтым, але ў нас, па сутнасці, тыдзень 2 дні прапусціў. І вось тут я як бы нават і не ўпэўнены. У мяне зараз, я вагаюся, у мяне две опцыі зараз актуальныя. Самыя две топ-штукі, якія я ждаю. Гэта адна з іх, гэта Control. Першы, ну, вядома, што другі яшчэ не выйшаў. Другая, гэта, як ён, Divinity Original Sin 2 дапрайсці. Вось. Control я ждаю, таму што мне хочацца чагосьці трылерна, трохі хорарнага. І мне падаецца Control ідэальна, там больш што я хацеў. Вось, Divinity Original Sin 2, мне хочацца яго скончыць, таму што ўжо, па-першае, далёка дапройдзена, і не ждаю яго далёка адкладаць, таму што потым я буду... Зараз мне складана памятаць, што там за... Ну, асноўныя падзеі я памятаю, але яны ўсе пераблытаны. Чакайце, кот усё роўно лезе. Вот, вельмі актыўна давай тады транзістор. Транзістор вельмі меланхольная, цудоўная гульня, чароўная абсалютна. Праходзіце поўнасцю. Яна мяне, ну, яна закідвае такую прям глыбокую меланхолію. І нічога дрэннага. Гэта пачуццё, якое час часу хочацца адчуць. Вось. Не вельмі для стрымоў? Не, нармальна абсалютна для стрымоў. Просто што... я зараз шукаю чагосьці, ёсць, ведаеш, жаданне... Вось у мяне зараз жаданне трылера, типу такога трылера альбо хорара. Ну, такога не прям хорара, а типу штосьці на мяжы такое, ведаеце. Самоты. Ну, вось меланхолія самота, ну, вось такое. Ну, ты разумееш, вось гэта пачуццё. І вось жадаў бы штосьці не тое. Death Stranding. Death Stranding уже пройдзены. Death Stranding у нас будзе заўтра. Мы будем дадатковы контент рабіць. І Death Stranding, не ведаю, ён не настолькі другі, не настолькі, калі ўжо галоўная сюжэтка пройдзена, ён же зусім не меланхалічны. Па-за межамі галоўнага сюжэта ён лайтовы, вельмі лайтовы. Так, давайте выдалі две карты абароны, даць карту абсолютно абарон. Давайте, а ў мяне няма гэтай, якая дасканала удара. Няма, не. Давайте тады злучыць два удары, каб зрабіць узмацнены удар. Вось так. Таму, я думаю, я яшчэ ўсё ж... Блин, мне літаральна 30, я магу прадаць? Я ж не магу прадаваць нічога, правильно. Мне вельмі хочацца джекпот. Прычыняе 25 пашкоджання, дай на руку 3 выпадковыя карты, якія каштуюць 0. І гэта атака, якая, тыпу, ну, тыпу, просто ёсць. Ты за Control? Ну, вось, я яшчэ не ўпэўнены, я сам для сябе не вырашаў. Таму гэта хутчэй агучванне, ну, думкі. Граміла неблагі, але ў мяне картак брані мала. У мяне ўсяго 4 карткі брані. 4, 5... Ну, літаральна, типу, лухта. У мяне недастаткова картак брані, каб граміла мела сэнс. Пажыранне не могу сабе дазволіць. Можна ўзяць гнеў. Вось. Я, карацей, вагаюся. Гэта вось дзве гульні, якія ў мяне на прыкмеце. Альтэрнатыва яшчэ была гэты Хронос. Я бы хацеў Хронос. Але я больш жадаю ў Control, таму што хутка выйдзе другая частка Контрола, я так і не прайшоў перш. Вось, ну я так палову дзесь, можа быць, яго прайшоў і так і не дапрайшоў, вось хацелася бы яго, можа, дабіць. Вось. На спіс, у сэнсе таго, што зараз у галасаванні, спіс галасавання цудоўны, і я яго, некаторыя гульні я бы сам яшчэ пагуляў, я, дарэчы, дачакаўся моманту, калі Tavern Keeper знікне са спіса галасавання, і сяджу, праходжу зараз Tavern Keeper.
Таму што за яго не бачна, што за яго збіраюцца галасаваць далей. Tavern Keeper цудоўна, я баўлю час, вельмі смешная гульня, вясёлая. Я літаральна дачакаўся моманту, і мне хацелася, каб яна працягвала трапляць у спіс галасавання. Не трапляла, і ў выніку я просто пайшоў далей праходзіць. Я зараз на тэрыторыі оркаў там ім напоі наліваю. Яны робяць аркету, каб выбухнуць і паляцець, карацей, у космос усім барам. І аркеты яны вясёлыя, карацей. Так, давайте агневы бар'еры. Я не магу дазволіць сабе нічога суперкрутога, а агневы бар'еры заўсёды файная хрень. Шмат брані і адбіваецца яшчэ назад. Так, і зараз адразу паляпшэнне. Пытанне толькі паляпшэння. Ці ўзяць лютасць няў? Не, пачакайце, у мяне ёсць нешта. Прасвятленне, што вы робіце? Вось, зніжаем кошт усіх карт у вашай руцэ да 1 на ўвесь бой. Прасвятленне мы прям паляпшаем. Можна прям вельмі круто сабе падцягнуць усё. Так, навала. Можа быць яшчэ што-небудзь? Не, на жаль. Ну, добра, адзін удар тады нанесем. Так, ён адбіраецца мне 16 нанесці. Гэта звычайны... Так. Што, гэта атака лічыцца? Я і так шмат смагу бясплатна згуляць. Ба-ба-ба-ба-бам. Давайте вось гэта. Аднаго вынесем просто бясплатна сабе. Жорсткасць згуляем. Я жадаю брані атрымаць сабе. І вось так гэта будзе выглядаць. І зараз я магу наверх стоса дабору. Варта было бы агневы бар'ер далей пакласці. Ён даволі файны, і за мелкія атакі ворагаў я ім жа і накастыляю. Таму я яго ж зараз дастану назад. Так, вось гэтае прасвятленне зніжае кошт усіх карт у руцы да 1. У мяне не толькі шмат дарагіх картак, але я бы хацеў агневы бар'ер мець яшчэ. Во! Я прям брані зараз будзе просто тьма. 44 брані, чмураць просто. Зараз бы мець атаку. Блин, можа быць реально, калі выпадзе картка на броню, ну, на атаку бронёю, яе ўзяць. Мне ўсё роўно на гэтым ходзе няма чаго рабіць, зараз броню разагнаў, 69 брані. Найс. Мы просто ўсё заблакавалі. За кожную іншую картку атакі. Ну, тут толькі карткі атакі. Добра, пажар у нас цудоўна атрымаецца. Раз. Два. Ось так зробім. Так. Я возьму... Блин, что бы такого... Вось, блин, 16 усім ворагам я прадзяўбаўся трохі. Ну, давайте тады зараз я канцэнтруюся на гэтым чэле. Кровапусканне. Навала ў мяне ёсць, таму я бяру яшчэ вось так. Я бяру яшчэ вось так, і яна аўтаматычна згуляецца. Бам, 20 пашкоджання. Можна было лепей нават разгуляць гэта. Ну да ладно. Налёт птака, 20 пашкоджання. Мы можам, дарэчы, вельмі моцна накідаць яму зараз. Таму што зараз у нас ёсць узмацненне, без абароны ворагі атрымліваюць дадаткова 50% пашкоджання. То бок я даб'ю яго зараз на гэтым ходзе. Раз. Гэта 40 пашкоджання, і гэта 22 пашкоджання. Чмурэць просто. Трэба гуляць зараз па разаслабленне ворагаў. Во, напор корпусам. Вось гэта якраз такі, чым больш у меня брані, я бранёй б'ю, як бы. І зараз пытанне. Пайсці мне... ну не, тут усё роўно добры шлях. Я пайду сюды. І тут у мяне ёсць спакойны выбар палепшыць што-небудзь. Можна агнявы бар'ер, які больш брані дае. Альбо напор корпусам зрабіць бясплатным. Вось так. Гэта была абсалютна лагічная картка.
Ці витягну я нормально, коли я пойду скрозь елітку? Я, мені здається, нормально, я дам ради. Треба просто зможе зараз скористатися обов'язково ще картками ось тут. Поліпшаю усі карти у руце. Давайте поліпшення усіх карток у руце. Безоборонність ми йому дадим. Нехай, тому що... блін, мені зараз нема... Блін, я рано. Просто усім скористаюся. Random bullshit go. Давай. Єсть. Пекельний клинок. У выніку яшчэ і вось гэты дасканальны удар паляцеў. Так. О, па-па-па-па-пам. Удар дзяржаннем яшчэ 15. Баявы транс. Ці варта яго? Не, давайте просто удар корпусом. І мы амаль забілі яго. Ёсць бясплатныя карткі? Не выцягнуў, не выцягнуў. Файна, і зараз ён сам сябе яшчэ нанесе пашкоджанне. Цудоўна. Реально, за один ход яго забілі. Абсолютно. І крутая реліквія яшчэ. Кожныя 3 хады дае дадатковую энергію. Во, узбраенне, цудоўнае. Паляпшэнне ўсіх картак у руцэ. Так, 16 пашкоджання. Давайте навала дакладна. Гэта дакладна. Гэта таксама дакладна. І дзякуючы гэтаму 15 брані яшчэ. 15 брані скарысталі, каб атакаваць. Файненька. Так. Бум. Ёсць магчымасць штосьці спаліць? Няма. У нас есть навала, таму можна не бянтэжыцца, што нейкую атаку мы не згуляем. Тады мы зробім вось так, і вось так. І пажар яшчэ ў канцы ударыць. Па ўсім. Кайфы. Так, мінус 1 ворог. Гэтага мы, на жаль, статус яму не здымем. Что у нас остался с киданием, можно наверх накинуть? Налет птака, мне подается. Альбо, давайте просветление покладем. Вось гэтае. Чай за все ни на что гэта не паўплывае. Так, реально ни на что не паўплывае. Але ладно, уже разыграем, что есть. Нормально. Яшчэ один напор корпусом альбо подвойны удар. Будзе подвойны удар. Зараз нават пад пытаннем можа быць пайсці на элітку. У нас настолькі добра атрымалася зараз папярэдняя элітка і гэтая бойка, што я упэўнены ў сваіх сілах пойду на элітку. Это было... блин, ну я малайчына, конечно. Так, уже не настолькі добра. Давайте узять 5 моцы дадатковыя. Раз. 2. Ось так, 3. Я продзяваўся. Я пажар павінен быў скарыстаць у канцы. Ой, лох. Зараз гэтая элітка мне і накідаем. Не, ладно, я не помру. Я упэўнены, што я спакойна парву яго. Просто што трошкі я продзяўбаўся. Так, броня абавязкова. І вось гэта абавязкова. Усё. Так. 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 Пытанне, што будзе эфектыўней? Дабіць аднаго? Давайте аднаго дабіць, просто будзе лепей, чым абарону сабе кідаць. О, цудоўна. І ох, як цудоўна ўсё расклалася. Прям 2 выбілі. Калі мы дальняга яшчэ праб'ем, то будзе прям кайф. Не доб'ем. На жаль. Полячыліся назад. Але нічога, мы будем становіцца мацней толькі з часам. Один мінус так будзе.
І тут энергії не хопить. Ах, шкода. Дякую, великий гульня, ти мені прям подыгрываешь зараз. Взяла, добила просто частку гэтай пачвары. Так. Ласка, скажите мне, что мне зараз шмат чаго понавыпадае. Не понавыпадало. Яны знову адрастуць. Твары. Раз'ябаўся. Зараз здесь пашкодження атрымаю ні за што. Так, могу я? Я могу зараз. Раз. Без розницы, насамрэч, што вернусь зараз. Добіваем. Палова здароўя, карацей, на гэтай эліце. Мінус. Я спадзяюся, ўзнагарода будзе таго вартая. Мяхі. Паляпшаю усе карты, якія вы дабіраеце на руку ў першым ходзе. Няблага. Пярун прычыняе 7 пашкоджанняў і накладае 1 безабароннасці на ўсіх праціўнікаў. Альбо трымцені накладае 4 безабароннасці і спальваецца. Вораг у нас які? Князькі краб. Давайте трымценне лепей на гэтага босса. Трымаць дух. Атрымаем дух. Міндух. Ха. Так, ёсць. Вось так. Ля, гэта праклёна, я праклён сабе атрымаў. Вось я ляснуты. Дадаць картку ў калоду. Прычыняе 10 пашкоджанняў, калі праціўнік безабаронна б'е двойчы. Чмурэнна проста. Накладае 2 безабароннасці, дае 1 моц за кожную адзінку безабароннасці на праціўніку і пры гэтым спальваецца. Цікава. Вось гэта давайте лепей у руйнаванні. Будем узмацняць нашу... Пакуль праз безабароннасць у нас лепей за ўсё можа атрымацца. Самая большая надзея. Вось вораг ужо безабаронны. Можна згуляць вось гэтую безабароннасць на правага. Таму што ён будзе патэнцыйна больш небяспечны насамрэч. І атакаваць левага. Цікавы босс, дарэчы. Ён працуе па наступнаму прынцыпу. Гэта 2 клішні, вось ён там сам ззаду. І ў мяне ёсць 2 штукі, якія патрэбна атакаваць. Гэта адрубіць яму 2 клішні. Праблема ў тым, што яно у мяне ў спіну будзе біць тая кляшня, ну, бо калі я стаю спіной да нейкай кляшні, яна б'е мацней. Вось такая логіка. Так, у прынцыпе, можна бясколерную карту адразу згуляць зараз. Прывязка, дай дадаткоў 5 брані ад карт абарона. Вось гэта мне патрэбна. Дадаткоў брані. Удар дзяржэннем. Так, вось оно руйнаванне, якое будзе прям дапамагаць. Я, можа, патрэбна было яшчэ брані накідаць. А халер ты разгарнуўся. Ля, зараз спіною сталі. Ну, аўтаматычная атака ў выніку разгарнула мяне неўдалым бокам. Лухта якая. Так, я магу яшчэ на удар корпусам 83 у лыч. Альбо адразу дабіць вось гэтага амаль. Я даб'ю правага амаль. Вось оно. 5 у яго здароўя застаецца. І мы ўдала яшчэ разгарнуліся. Ачмурэнна мы правую прям просто вынеслі. За браню вялікую. Калі б я яшчэ атрымаў картку, якая не скідывае мне браню ў канцы майго хода, было б увогуле кайф. Ну добра, застаўся толькі левы, і гэта цудоўна, што ён нанёс ажно 80 там пашкоджанняў плюс. Спадзяюся, я перажыву яго.
Так, давай. Мы зараз його разобьем нахрен. Лучше ему. Так, могу ли я... Давайте як з гуся вода ось гэта. У броню трошки сидим. А, я не могу уже дотягивать карты. Ну ладно, тады так. Добро. Ай-яй-яй. Давай, добили. Уф, другие другие. Карі хоррор ожидаю, что Go Fear and Hunger. Я не вельмі у настрою, я наш гэта самую па сутнасці, як ён, блин, неприступнасць. Трэба падумаць. Альбо не, вогнішча, усё ж таки вогнішча. Трэба падумаць, таму што я больш такі, яна як бы файна бы лягла, але мне хочацца такога, ведаеце, трошки больш кінематаграфічнага, што ли. Хаця не, у прынцыпе, гэта вельмі неблагі варыянт. Просто праблема ў тым, што контрол выходзіць там у восені другія, і я бы хацеў быць, скажем так, ведаць поўнасцю ўсё папярэдняе, што адбываецца, каб разумець кантэкст. Я не абавязкова буду яе гуляць адразу на рэлізе, але хаця б буду ведаць. Я просто не разлічваў, што мне мае чаканні на Спайдермена былі больш, што мы даўжэй будзем хадзіць. Ну, праходзіць яго. Так, дае 1 энергія на пачатку кожнага ходу. Ванку разыгрывае першы ход за вас. Мне падабаецца гэта. Стварае эфемерную копію першай атакі, якую вы разыгрываеце кожны ход. Ці ёсць у мяне атакі вартыя таго? Просто мне падаецца, эфемерная копія гэтай атакі, гэта была бы гнеў. Вось я бы яе просто прям... Усе руки, каб даставаў, усе ў гневе былі. Але давайте вось гэту шапатлівую завушніцу возьмем. Па-па-па-па-пам. І было бы няблага дабрацца да крамы. Але мяне тады чакаюць 2 эліткі. Ці магу я дазволіць сабе дзесьці адпачынак і пры гэтым у краму зайсці? Тут просто выбар альбо адпачынак, альбо крама. А тут ёсць адпачынак. Можа левы шлях абраць? Вось гэты. Ён вельмі бяспечны, і можна, калі што, прыняць нейкія іншыя рашэнні. Тыпу, калі мы слабенька тут будзем... ну потым элітка ўсё роўна. Непазбежная элітка. Давайте паспрабуем самы левы шлях. Ён можа вельмі дрэнна скончыцца. Не, ён не павінен, ён павінен быць даволі бяспечным. Тут просто пытанне, што мы будзем рабіць пасля гэтай крамы. Першы ход гуляецца за мяне, я нічога не магу з гэтым зрабіць. Але, дзякую яму вялікі, зараз у мяне будзе дадатковай энергіі на кожны ход, так? Таму я разыгрываю вогнішча, я разыгрываю абарону і падвойны удар. Жорсткасці я не разыгрываю спецыяльна, таму што я жадаю атрымаць сабе бонусы яшчэ ад пярсцёначка. Хаця жорсткасць можа было бы быць правільней адыграць зараз. Руйнаванне. Вось зараз яно мне. Дивиденды таго, што я мог бы прям валіць яму валіць. Ну ладно. Попельны удар. Ёсць. Яшчэ больш брані. Яшчэ больш выцягваем. Яшчэ, блин, я б яшчэ браню далей разганяў, але сэнсу мне ў гэтым няма. Давайте яшчэ брані. Просто чаму бы не. 66. Броня. Блин, остатние только оборона. О, не оборона, а только атаки. О, я добил его. Вы глядите, нечто я не различил на то, что он без брони был. Без обороны. Во, и зараз досконало удар есть. Кольки я подвышу себе? У меня есть 3 удары. 4 удары. Сам рэч не настолькі шмат. 4 удары, 5 удараў у мяне ёсць. 5 удараў, 6 удараў. 6 удараў, 6 на 3, гэта, у прынцыпе, няблага. Не, нормально, 18 плюс 6 яшчэ будзе 24. Альбо прычыняе 16 пашкоджанняў усім праціўнікам, разыгрываецца на пачатку вашага ходу, калі знаходзіцца ў стосе спальных карт.
Але мне патрэбна нейкім чынам яе спальваць. Вось у мяне зараз няма на спальванне нешта. Як думаю, мне геймпас так. Цікавая хордная? Не, я кажу, у меня выбор асноўны па сутнасці перада мной гэта Control альбо Divinity Original Sin 2. Я літаральна выбіраю паміж гэтымі двумя гульнямі. Вось. Просто пакуль не вырашыўся ні на адну. Divinity Original Sin 2 можа варта зараз. Я не жадаю яе адкладваць далей, таму што тады ёсць верагодна, што я не дабярусь да яе потым. Ось, я жадаю як мага хутчэй гэта зрабіць, таму што рэальна, ну, буду блытацца потым, што там адбываецца. Так, гэта ўся штука спрацавала. І мне зараз... Ага, гэта мне нанесе пашкоджанне. Вось, таму я, ну, прыкладна такое. Я думаю, што хутчэй Divinity Original Sin 2, і потым мы ў Control, я думаю, мы ў Control яшчэ паспеем. Так, няблага было бы кагосьці з іх забіць. Але забіць гэта не так-то проста, як падаецца. Дублікатар я бы пакінуў на больш складаныя бойкі, але і гэтыя мяне здзяўбуць проста, гэтыя двое. 14. Яны нанесуць 28 пашкоджанняў, мне патрэбна аднаго з іх забіць. Давайте налёт птака. Ён нанесе ось так. Раз. 2. Остаецца 8. Пам. Я знізіў пашкоджанне ў 2 разы. Просто у меня ў любом выпадку не было вялікага выбару, што рабіць. Контрол насамрэч не вельмі доўгі. Ну, як бы так, але зноў жа, чым далей адкладваю Divinity Original Sin 2, тым складаней мне будзе ў яго вяртацца. Таму я жадаю гэта спрасціць сабе. Вось гэта адразу смерць яму. Гэта пум-пум. Пум. І дабіў. Цудоўна. Падрыхтоўчы удар. 9 пашкоджання, 3 моцы на гэты ход. Спусташэнне. Разыгрывае верхнюю карту з вашага стоса адбору і спальвае яе. Давайте. Спусташэнне няхай будзе. А чаму я на Чокаба не сяджу? Ну, таму што я не ездавык Чокаба, ён яшчэ маленькі, ён толькі вылупіўся. Тленне дадаць у калоду, заклясці выбраную карту, на якая спальваецца на сіла душ. Ага, а якая картка у мяне спальвае? О, пякельны клінок. Я магу не спальваць яго. І гэта можа быць крута. Тыпу ствараць сабе дадатковыя карткі. Альбо вось гэтая без абароннасці. Проста яна не бясплатная. Ну, тыпу яна наадварот. Але тленне неігральнае. Калі гэта карта ёсць у вас на руцэ ў канцы ходу, вы атрымліваеце 2 пашкоджання. Альбо гарлікі, забытая душа. Што раз, калі вы спаліваеце карту, прычыняе на пашкоджанне выпадковаму праціўніку. Ну, гэта лухта, я не так шмат спаліваю. Давайте вось так. І вось он мой выбар. Лютасняў перастае знікаць, але пякельны клінок мацней у некалькі разоў. Трымценне яшчэ неблагая штука. 4 безабароннасці на ворага за 1 энергія. У мяне ёсць моц праз... Давайте пякельны клінок, ён самы просты, скажем так, варыянт. Ён адразу дае эфекты і адразу моцна становіцца. Не патрэбна камбінацыя нейкая. Так. Ну і вось он мой першы ход, які за мяне разыграў дэмон. Так. Навала пойдзе. Як з гуся вада. І, можа быць, яшчэ брані сабе кінуць. Давайте брані. У мяне яшчэ энергія застаецца, давайте удар нанесу. О, цудоўна яно спрацавала яшчэ, як такая штука. Дадаткова сабе і спрытнасці эмоцыі атрымалі. Блін, нормальныя там ворагаў так. Чо вы пасабіраліся ўсе? А ну, ідзі нахрен. Дасканалы удар адразу аднаго уляцеў. Руйнаванне. Тын-тын-тын. Блін, у меня да халеры. Блін. Ай-яй-яй. Балюча будзе зараз. Калі мне пашасціла з карткамі атакі, то я бы зараз забіў гэтага галоўнага. Просто не пашасціл на іх. Таму што вось он, амаль мёртвы. Можа зараз давайте дамінаванне гэтае возьмем. Во, і ўлева пойдзем. Там палечымся.
Прыкалдас будзе, калі я насамрэч не пережыву гэта ўсё. І накіну сабе зараз 12 брані за зелля, таму што мяне праб'юць інакш балюча. Пам-пам, заблакавалі. Так. Задзіра, 4 пашкоджання, на 2 пашкоджання за кожную безабароннасць на вораге. Няма ў мяне безабароннасці на ворагах. Вось на гэта можна накласці зараз. Накласці яшчэ. І гэтага мы забіваем. На гэтага мы таксама забіваем. Гэтаму мы накидываем усё нормально, настралялі, паназабівалі іх. Мы даволі такі моцныя атрымаліся. Адзінае, што зараз я адной бойцы згубіў да халеры просто здароўя. У мяне зараз 5 маны на кожны ход. Мне патрэбна нешта больш дарагія карткі ўжо здабываць сабе. Альбо карткі на выцягванне картак. Ну, вось такое. Таму што я літаральна просто не магу выкарыстаць усю сваю энергію, 5 энергій гэта да халеры. Так. Ёсць. Я спадзяюся, ну, дзякуй богу. А то была рызыка, што я не дастану патрэбную картку атакі. А, ён яшчэ не помер. Яшчэ адзін ёсць. Халера. Давайте спустошение бесплатное. Блин. Еще больше энергии. Нормально. Забили. Ёсць яшчэ пярун, прычыняе 7 пашкоджанняў, накладае 1 безабароннасці на ўсіх праціўнікаў. Давайте. Мне зараз не баюсь таго, што карткі каштуюць нейкія там кошты. Бо я реально до 4 маю по замаўчанню, до 5 разганяю яшчэ адной карткай, і мне бы зараз дэманічную форму было бы ўвогуле кайфова. Так. У краме адразу трацімся на тое, каб згубіць якую-небудзь з гэтых штук. Это 2 пашкоджання, гэта вось гэта слабасць мяне вельмі падрызаем сілу маю. Прытрыманне дае 5 набораў карту з нагарод. Форма дэмана. Это файна. Напрыканцы 7-го ходу 52 пашкоджання ўсім ворагам. І лячэнне. Блин, складаны выбор. Я не змагу набыць 2 сілу дэмана і каралеўскую падушку. Але каралеўская падушка мне літаральна для праходжання патрэбна. Магчыма патрэбна. Што далей будзе? Далей я магу абраць, але мне будзе абавязкова адна элітка па дарозе. Яшчэ граемся, так. Блин, можа падушку ўсё ж таки ўзяць. Больш бяспечным праходжаннем. Я магу просто не прайсці без яе. Возьмем яе. Руйнаванне. Моцная штука, давайте заберем яе. У вас Train Home отправляется 100, дякуйте. Last train home. Накидали адразу. Ну, гэта не я хаджу, гэта зараз дэмон за мяне пахадзіў. Пахадзіў няблага, дарэчы. Не той, каб штосьці я тут нездаволены. Я нават 5 сілы сабе атрымаў. Так, это 19. Я магу сабе нейку узмацніць гэта яшчэ. Вось, 2 руйнавання. 1 пам-пам. Потым... Птака было бы шкада потратить. Руйнаванне просто... А, не, яно не будет такое моцное тут. Давайте вось так. Со 100 со скидання і агневы бар'ер сабе вернем у руку. Далей оборона, якая амаль нічога не дае. Тысяча дайсов, 10 тысяч дайсов, так, пригоженько. Пам, улыч яму нормально, так. Каб я ведаў, я бы як-небудзь па-іншаму разыграў гэтую руку. Першую частку, так, я гуляў першую частку. Так, пам-пам.
Я уже і другую нормально нагуляў, просто гэта захаванне якое вярнула мяне назад, таму што я усталяваў мод і не аб'яднаў сабе гэта самае. Як другая чаму ранейшая? Я скажу, што першую няма сэнсу гуляць, калі ёсць другая. Ну, типу, просто калі ёсць две часткі, мне няма сэнсу запускаць першую частку. Ну, просто усё, што было ў першай, ёсць у другой. І лепей. І мультиплеер. І дадатковыя яшчэ билды. Невялічкая колькасць іх, праўда. Новыя персонажы. Адзінае, калі ў першую можна гуляць, калі вельмі хочацца пагуляць за монаха. Ну, я не памятаю, памятаеце чацвёрты сакрэтны персонаж у першай частцы. Вось калі за яе хочацца пагуляць, бо яе тут няма. Ну, вось это адзіная прычына для навошта запускаць першую частку. На мой погляд. Растоптыванне абавязкова возьмем, таму што мы будзем зараз шмат разыгрываць картак, не праблема абсалютна. Во, і зараз за адной падушачкай мы спакойненька пачлі і можам ісці далей. І таму гэтая элітка, можа быць, нам нармальна пройдзе, калі ён мяне зараз не заб'е. Я магу яшчэ зеле атакі, якое бесплатна будзе каштаваць мне? Ён аслаблены, ён не аслаблены. Давайте вось так. Што будзе дадатковая картка. На жаль, не заблокуем мы 20 мінус 2 здароўя. Трэба тады перайсці, а то раней шмат чого негатыву. Тут толькі 3 персонажы, не, тут 5 персонажаў. Вось. Я не ведаю, ну, типу, у негатыў я бачыў толькі адзін. Гэта была гульня, якая была overwhelming positive і атрымала негатыўныя водгукі ад кітайцаў, калі яны парэзалі адзін з билдоў, на якім можна гуляць на высокай складанасці, вось і ўсё. Ну, я не магу нават зразумець, у чым можа быць праблема ў людзей. Для мяне загадка гэта абсалютна. У мяне няма навалы, так? Давайте просто пашкоджанне тады. Наклаў ён мне апёкі. Кабзда. Бесіш. Блин, гэта спаліцца, тады лепей не гуляць увогуле. І вось оно мінус. Увесь час негатывіць нешта кітайцы ў водгуках. Ну, карацей, на Slay the Spire другі ёсць негатыўныя водгукі выключна ад кітайцаў, то бок калі адфільтраваць па проста рэгіёну. Дарэчы, Steam за Slay the Spire дадаў яшчэ штуку, каб фільтраваць водгукі толькі па гэтаму сам. Альбо яны раней дадалі, альбо зараз перавялі проста як must-have штуку. Таму што зараз прымаюцца толькі штукі, якія з вашага рэгіёну, астатнія ігнаруюцца. Ну, типу, па замаўчанню. Вы можете ўключаць астатнія, але альбо ён там выбар там дае, типу, калі запускаеце. У розных гульнях гэта можна бачыць. Ну, кітайцы трошкі па-іншаму гуляюць, яны па-іншаму спрымаюць геймплей увогуле. У іх зусім іншыя патрабаванні ад гулень, чым ад усіх астатніх, скажем так. Блін, я спаліў сабе птака картку. Ай, лухта, не падабаецца. Блин, мне зараз болюче буде. Давайте пекельный клинок еще один буде. Зараз болюче придется. Минус 35 здоровья. Бах. Давайте так, жесткость. Пекельный клинок. О, гнев. Я вытягнул гнев. Кайфы. Подобается. Ну и просто гневый барьер, просто потому что, чему бы не. Мне энергии до холеры. У водгуках пра неадэкватна ўзрастаючы баланс, праз які ты павінен здагадацца, які будзе босс через некалькі паверхаў і загадзя пачаць збіраць білд, як у балатра. І гэта праблема на складанасці вышэй за 4-ю, 5-ю. Большасць гульцоў сядзіць на складанасцях ад першай, ад нулявой да 4-й. Вось. Тыпу, так, у гульні... Гэта было і ў першай. Ну, тыпу, гэта было і ў першай. У тебе заўсёды была такая верагоднасць, што ты сабраў штосьці, што абсалютна не можаш, ну, абсалютна не супрацьстаіць таму ворагу, які табе выпаў. Ну, ты бы нічога ты з гэтым не зробіш. Вось, гэта была такая штука і ў першай, і ў другой проста яна ёсць. Ну, типу, я не бачу праблемы. А то вельмі дзіўная прэтэнзія да мяне. Босы рэбалансяцца, некаторыя босы выключаюцца нават увогуле, каб перарабіць іх потым. Можа яшчэ одну навалу ўзяць? А давайте яшчэ одну навалу возьмем. Будзе 2 карткі разыгрывацца кожны раз. Типу,
Ну, карацей, не ведаю. Я не магу пагадзіцца з... Ну, тыпу, калі людзям падабаецца першая частка, я не бачу сэнсу гуляць у першую, няхай ідуць у другую, так? А калі... Боже, на вуліцы там можете кантэйнернікі цягнуць. Нарэчы, зараз пойдзем на аднаго з самых непрыемных босаў, якога вырубалі ў пэўны момант. У нас зараз гэта трэці акт, у нас апошні босс. У нас ёсць, у нас перад нами зараз будзе босс, якога адрубалі нават. Ён трошки дзіўны. Вось гэтая штука. Бясконцасць. Першая картка ход адыграецца, і халера з ім, таму што вораг зараз нават не актыўны. Нават і ўдала. Карацей, гэты босс мае 3 фазы. Ён переключаецца, кожны ход ён переключаецца паміж 3 фазамі. І гэта кожны раз свае ўмовы. Некаторым персонажам зручна супраць яго, некаторым незручна. Ён можа выбіць... Ён, па сутнасці, я бы яго перанёс увогуле з сінглплеера толькі на мультиплеер. Таму што ён па чарзе ламае ўсіх персонажаў. Тыпу, ён усіх персонажаў можа зламаць в залежнасці ад білдоў. Ну, тыпу, калі у вас невдалыя білды супраць гэтага чала. Як бы... Вось першая голад. Так, што раз, калі вы разыграеце картку атакі або ўмення, разыграная картка спаліваецца. Вось такая хрень. Гэтая картка і так спаліцца, правильно? Гэтая броня, это адзінае, што я магу зрабіць. Спусташэнне плюс давайте яго. Руйнаванне няхай згуляецца. І давайте уже хрен з ім растоптывання. Няхай яна спаліцца. Гэты персонаж, Ironclad, ён мог бы ідэальна супраць гэтага босса ісці, таму што ёсць білд пра спаленыя карткі. Я дэфектам... Я яго праходзіў некалькімі персонажамі. У мяне ў асноўным за ўсіх персонажаў ёсць 3-4 складанасць, але гэта самае. Адзіны, хто ў мяне не атрымліваецца, гэта Рэкінд. Ён у мяне не атрымліваецца. Ну, не ведаю, мне падаецца, мне проста не шчасціць з карткамі, якія выцягваю. Зараз ён... Да што ж там кантэйнеры ўсе цякаюць? Карацей, у яго ёсць зараз наступная, ён пераключыўся. Папрок, вы не можете дабіраць дадатковыя карты падчас свайго ходу. Вось такая хрень. То бок зараз я не працуе моя неабходнасць, тыпу, браць і дабіраць яшчэ карткі. Пачакайце-ка. Там... У сэнсе не магу дабіраць дадатковыя карткі. Я ж толькі што дабраў. Як гэта спрацавала? Гэта картка не спрацавала. Дзіўна. Я не зразумеў, як гэта працуе. Навала у мяне ёсць. Давайте птака. Давайте вось так. На жаль, не пажара. Мне падаецца, не дам я рады з ім. Хватка. Кожны раз, калі вы разыгрываеце карту, губляеце дадаткова энергія. Што мяне ратуе, гэта тое, што ў мяне шмат энергія. Таму я магу згуляць вось гэта. Я насамрэч іду ў поўную абарону. Наколькі гэта магчыма. Во, я могу вось так яшчэ і удар дзяржаннем нанесці. І дасканалы удар бясплатна згуляецца. Гляджу зараз у Steam за ўвесь час змешаныя 63. А калі ты прыберэш з Китая, то будзе 90. Вось такая вось херня. Китайцы незадаволены. Літаральна. Зараз момант. Я зараз пагляджу, як гэта ў мяне выглядае, таму што ў мяне стаіць ігнараваць з іншых рэгіёнаў. У мяне 94 пазітыўных водгукаў за ўвесь час ангельскіх. Разумееш? Такая вось штука. 94 пазітыўных водгукаў. 63 выключна за кітайцаў. Выключна. Там рэв'ю-бомбінг проста люты. Я зараз спаліў сабе картак, конечно, просто жесть. Ай-яй-яй, не, ён мяне карацей прыб'е. Я мог прасвятленне згуляць. Таксама косяк. Давайте вось так зробім. Вось так зробім. І удар корпусом. Ай-яй-яй. Не, я не добіваю яго. Я не здольны вытрымаць яго на націск.
У мяне зараз абарон няма, і ўсё, як за мне. Эх, не адолеў я яго. Калі б я змог две навалы выцягнуць у пачатку бойкі, то я бы выйграў. Ну, типу, просто две навалы адна за адной гуляць, і гэта кожны ход дзе бесплатныя атакі, і на якія я не трачуся ніякай энергіі. Ну да ладно. Яшчэ сюжэцец. Яшчэ у нас пейнтаўскія малюначкі, таму што у нас ранні доступ. Сила броненосцаў узрастае, і зараз далей я не буду чытаць, таму што там спойлеры. Калі вам цікава, калі ласка, раю, але тут у нас новенькія артефактики адкрыліся. Во, дарэчы, арт, які скончаны, ну, прынамсі, можа быць скончаны. Вось. Вось яшчэ адзін арт, які скончаны. А ёсць вось пейнтаўскія, які не скончаны. Яны прям адзначаны, запаўняльнік просто часовы, пакуль яны займаюцца. Во, вось гэта прям геніальны просто малюнак. Калякі, ну, прям ачмурэнна. Ось, глядзіце, чат, глядзіце. Я буду уже скончваць уже час. О, вось, напрыклад. Вось гэта яшчэ напружыліся б намаляваць. Во, напрыклад, рэгент. Ось, добренька. І чат, я вас адпраўлю куды-небудзь яшчэ да каго-небудзь. Пагулялі ў Slay the Spire. У панядзелак будзе альбо DOS, альбо Control. Я яшчэ не ўпэўнены. Можа быць, я зменю меркаванне ў апошні момант і нешта іншае будзе. Але на гэтым я з вами развітваюся. Вас я перадам далей. Заўтра у нас Death Stranding, і мы вызначым яшчэ заўтра, во што мы будзем гуляць у пятніцу. Я гляджу, хто у нас ёсць і што робіць. Я бачу... Так, а я нікога і не бачу. Радыёголас тады. Радыёголас, чат. Ляцім туды. Так. Бедныя выжываюць більш ачмурэннейшыя просто. Дзякуем вялікі за гэты пейнтаўскія малюнкі. Просто я прям парадавалі мяне вельмі моцна. Ляцім на радыёголас. Жадаю вам добрага дня і да пабачэння.